Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі подкасту «Тёмний лёс». Сьогодні ви слухаєте 31-й випуск, і сьогодні ми зробимо перепинок поміж випусками про «Сусвіт Вархаммеру» і порозмовляємо про так само гульню, а докладніше про те, як шановний видатний спадар Змітер Былінович переклав цю гульню цілком самостійно. Окрім того, що Змітер переклав більш за 230 тисяч радков цієї гульні, ми ще порозмовляємо про те, чим він займається. Займається він дата-аналітикою і дата-сайенсом у лондонській компанії. Тому про все це ми сьогодні будемо розмовляти. Штучно-інтелектовий переклад Baldur's Gate, дата-аналітика. Заварвайте вашу гарбату, вашу каву і будемо починати. Ну що? Привітання, Змітер. Привіт, привіт. Як твої справи? Та нормально, праця шмат опошнім часом, щиро скажу. Слухай, ну глядячи по твоїй активності у Твіттері і по тому, що ти робиш публічно активного, ну я б сказав, що часу у тебе зашмат вольного. Ну ведаєш, я замест сну по ночам сидим. Сиджу, нешто роблю. Розумію. Добре, давай тоді почнемо. Сьогодні ми будемо розмовляти про переклад Baldur's Gate і про дата-аналітиків. Але наперед усім тим, розповіді крюху про себе, откуль, де вчився, де зараз знаходишся, чим займаєшся. Ох, коротей, я Змітер. Народився у Мінську, жив у Мінську амаль усе життя. У 21-му році, у вересні, я переїхав у Київ. Тому що отримав офер, ну не тільки тому, що, але ну, при этом отримавши офер у Snapchat, Snap Inc. Так званий. Ось у Києві я ось з вересня 21-го, да, до кінця студії 22-го прожив, потім поїхав трохи почилить, ось і вже не вернувся, тому що Росія напала на Україну. Почилить, просто так склалося, що поїхав у студію? Ні, ну, ні, конечно, можу прям розповісти подробязно цю історію. Ну, давай, цікаво. Справа у тим, що, да, справа у тим, що я під кінець студії вже так трохи напружений був, але місцеве, ну, всі київські мої колеги такі, ну, нічого не буде, такое кожен год буває, я такі, ну, я думаю, але я перший раз був в такій ситуації, тому, напевно, я був не такий спокійний. Ось, і на мене ще почали, ну не тільки обтиснути, але со мною, до мене так само прийшла моя менеджерка і сказала, слухай, давай, може, ти з'їдеш. Тому що я так розумію, напевно, всі великі компанії, особливо американські, я думаю, я не ведаю, це докладно, зверталися до ніяких там агенцій, може, там былих ЦРУшників, ну, тому там наймали, умовно, консультантів, коли у них були великі офіси в Україні, там, як би оцінювати ризику. Ось. І у нас так активно почали типу, питатися, а може ви трохи зараз з'їдете, тому що це все виглядає неприємно. А особливо мене, тому що я білорус з білоруським паспортом, і ну, у мене немає там безвізу в Європу, не зрозуміло увагалі, що там со мною буде, куди мені їхати, куди там мені вести, змогу я працювати, ну, шмат питань. Ось. Відомо, тобі, ну, не зрозуміло було спочатку увагалі, що там буде з Києвом, наприклад. Угу. Ось. Тому мені пропонували, типу, можеш на ремоуті просто. У нас так, якби, праця була з дому, ти ще ковід був тоді, пам'ятаєте, ковід був такий. Ось. І, да, нам пропонували, мені пропонували, типу, може ти там поїдеш, коли є віза, мені якраз віза була, чи не, поїдеш там у Європу, ті, куди там потусиш, покуль там не буде зрозуміло, що відбувається. Ось, я спочатку поїхав до одного сябра в Мюнхен, потім до іншого в Амстер, потім вернувся у Варшаву, і, ну, я про Варшаву поїхав, да. І, да, і мені 24 лютого увечері був зворотний квіток у Київ, Варшава-Київ. Ось, я там ще в середині лютого десь це набував. Я так приблизно лічив, що, типу, там до 20-го були навчання, це так зване у Білорусі, і быцем бы после их, напевно, повинно быть спокойно. Я там, умовно, несколько дней додал, и 24-го разбирался вертаться. Вот. Я думаю, квиток отменили до того, как я передумал. Вот. Але такие справы, да. 24-го вечера я недавно нашел. Пошансовало, что квиток не был на 23-го, те 22-го. Так. Ну, я 23-го не верю, что что-то будет. 23-го, типа, в России свято. Пробачте. Тому я... Ну, это такое, троху відомо пошанцево. Ось, я так застався в Польщі. Ну, а далі супер проста речь.
ну, відомо нас там, кого могли усіх релокейтили, і мені пропонували просто релокейт у Лондон, у Великобританію. І я там супер довго сидів, чекав візу в Варшаві, отримав візу і приїхав. І ось тепер живу у Лондоні, працюю все ще там в самчаті з тих часів. До речі, Змітір Белінович, не представив тебе як треба, дата-аналітик компанії «Снапшот». Лекс, я не знаю, куди показувати. Дейта Сайентист. Не знаю, куди показувати. Лекс, IT борода. Дякую. Не знаю, треба мені це робити. Хай буде, чому ні. А чому вирішив Вінік уїхати у Лондоні, залишатися у Варшаві? Ці Снапшот нема там офісу і ніякі? Нема там офісу, там не було такої опції. Ну, відомо, я мог залишатися просто сам там ніякою новою працю знайти, але щиро, я був амаль без своїх речей, амаль без грошей, і, в принципі, мені пропонували переїзд з підняттям заробку, ну, там, типу, адекватно, mm-hmm. та ринкових. З переглядом. Я такий, ну, да, з переглядом. Я такий, ну, нормально, жити можна. Ось. Мені цікаво було пожити у Лондоні, у мене був жарт, я жартував 10-21, я знайшов не так давно це повідомлення, типу, я б хотів пожити у Києві і у Лондоні. Літерально за год пожив у Києві і у Лондоні. Є нюанс. Збулося все. Да, ну збулося, але, звісно, такое. Такое. Ось. Так, частка наших слухачів, ну, напевно, слухачі вже зрозуміли, що ми сьогодні будемо ще розмовляти про дата science, а докладні про дата аналітику і в чому тут різниця. Але хтось тебе, напевно, ведає по популяризаторству науки? Тому що ти гэтым займаўся разам з маім сябрам, дарэчы, Віктарам Шаленчэнка. У якім годзе это бы даўно было? Распавядзі крыху пра гэты досвід. Ох, карацей, з па гадах з 14 па 20, вось, мы, але калі пачаць спачатку, быў такі лекторый, можа, яшчэ ёсць Курылка Гутэнберга, і просто ў адзін цудоўны момант я сядзеў у Менску, нікога не чапаў. Был у нас, здається, другим курсом універа, і гляджу, вони шукали людей, які хотіли по себе лекторы такі у городі зробити. А я такий, блін, я не бачив у Беларусі, ну, у Мінську, науково-популярних лекторів. Потім я дивився, що вони були, але, ну, з піаром було, напевно, ще не супер круто. Ось. І я написав, вирішив, якби я почав робити, і літерально там закрутилося. Ось, гэта ўсё была такая супер-валантёрская движ, я б сказаў. Всё гэта рабілася за 0 рублёў, з бясплатнымі, ну, без квіткоў, з бясплатнымі квіткамі. Вось, без усялякіх там сур'ёзных спонсараў. Просто дзесьці з кімсьці дамаўляліся. Мне дуже пашэнціла, што мне хутка пачалі дапамагаць рабята з онлайнеру, з піаром і яшчэ з... А, ну я могу сказати, да. І ще з там онлайнер, чи з моїм варенням, і там ще там дзе-нідзе допомагали. Ось, нам просто амаль одразу почали дуже допомагати з піаром. Ми на перші лекторії, які тільки починали у планетарію, зробили за літерально 30 хвилин забили усі реєстрації. Це супер круто було. І ось ніяк завертілося, закрутилося. Там, ми спробували робити щомісяць. Я ось починав з... Ну, кстати, шмат людей так само, ось, видите, Шеленчук шмат допомагав. Ось, ми некоторые моменты там удзельнічали в шматликих фестивалях, некоторые місяці навіть по два рази на місяць було, калі-нікалі по три, хтось ти приїжджав, привозив різних людей, з кимось ти домовлялися. Навіть там партнерилися умовно, калі приїжджали астронавти у Мінськ, хоті робили науково-популярні лекції, да. А, ну, да, відомо, а що це таке? 2-3 лекції на там 30-45 хвилин увечері, науково-популярні, нехто цікавий, спробували знайти максимально цікавих людей, розповідав про то, чим він займається. Астрономію, астрофізику, фізику, эту, літературу, Біологію, да, ну шмат чого було, да, навіть ще на каналі там шмат записів залишилося, відомо. Все, ще можете перекладати, все на місці. Мені тут треба, напевно, сказати вам спасибо, спасибо. Зараз розберу, чому спасибо, не дякую. Тому що на моєму російськомовному каналі IT-борода є зараз така рубрика, називається IT-борода наука плюс. Я там роблю науково-популярний так само контент, так, коли отримлюється, скажімо так, коли знайомі підходять,
з навукі, я з імі раблю выпускі. Гэты фармат распачаўся з былога майго каналу невялічка пад назвай «Цёмны лес». Гэта пра задачу трёх цел Люцесіня. На гэтым канале я рабіў таксама навукова-папулярны контент аж цэлых тры выпускі. Ну і выніку гэты канал перекачуваў «Вайці барада науку плюс». І ў чым падзяка? У тым, што першы госць, чалавек, які, ну, па факту натхніў мяне на гэты навукова-папулярны контент, гэта Кірыл Размысловіч, з якім я пазнаёміўся на курылцы Гутэнбергу ў году 2017 ці 16, не памятаю. Ось такая гісторыя. Кірыл просто афігенны. Все яго лекцыі ўсё яшчэ ёсць на Ютубе, калі не глядзелі. Неймаверна цікавы, дасвечаны чалавек, абсалютна неймаверна цікава распавядае. Я дуже раю паглядзець, паслухаць. Ось. При тым, што Кірыл не з'яўляецца навукоўцам як таковым, ён журналіст. Так, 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 ён не навуковец, ён дуже добры журналіст. Ён рэальна безумоўна добры журналіст. Ось. Ну і ў 20-м, да. Наш выпуск, кажу, выйдзе у... Наш з табой выпуск выйдзе недзе ў канцы марта, а ў красавіку я перевыпущу выпуск з Кірылам, можаце найці барадзе, паглядзець, там будзе пра гісторыю асваення космасу. Агонь. Огонь, огонь. Еще хотел додать, так, и вось, у некий момент мы троху разошлись в поглядах с великой Кириллом Гутенбергом, и мы изменили брендинг, мы сделали Викторию Масаракш. Теперь постфактум, как у Стругацких, теперь постфактум, конечно, я думаю про то, что нек, мне не дуже оптимально было столько литр R додавать во все назвы проекта, которыми я займался, але ну что ты тут робишь? Вось. Ну, нек так отрымалося. Там реально идей был, інших не было. Ну и в 20-м годе мы литерально перед ковидом у соковику, здається, ці у лютом, ці у соковику, зрабілі апошні выпуск, і потым зачыніліся на ковід, і ўсе пляцоўкі бы зачыняліся, і ўвогуле, ну, а далі вы ведаеце, выбары ўжо было, скажам так, не да таго. Вось. Што цікава, лекторій Масаракш, Масаракш, гэта ж абрыдлівае слова з гэтага. Так, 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 так. Абразлівае. Концеп... Ці не прилітало? Ну, яно не тое, каб супер абразлівае. Мне здаецца, адзін раз я бачыў пра гэты камент, але не так, каб супер абразлівае. Яно, ну, для іх абразлівае, але яно перакладаецца там кшталту сусвет на выбарат, нешта такое. Ну, нормально. Mm-hmm. Ну, окей. Okay. Не критично, я б сказав, да. Я калі думав, вядома, калі ми думав, мерковали, ми шмат чого мерковали. Ти мені зараз про Стругацьких нагадав, я думаю, може так само зробити некий випуск на «Темному льосі» про сусвіт обітаємого острову, наприклад, і ще чого-нібудь, там же шмат чого можна розповідати. Гэта, конечно, гэта грунт. Я одинное, что зараз могу сказать, конечно, самое цікавое, что я потым толькі пачаў, то што я Стругацкіх даўно чытаю весь паўднёвы, як яго правільна перакласці на беларускую, это полудзенны цыкл прачытаў, але самае цікавае, што ты асэнсоўваеш потым толькі не там у юнацтве, гэта як яны паступова ад любові і ідэалізацыі такога савецкага сацыялістычнага грамадства ішлі да нейкага такога постапакаліптычных прагнозаў, што гэта не працуе, і што спроба выцягнуць умоўна і там прынесці сілай культуру і навуку насамрэч робіць толькі горш. Вось. Глядзелі ў будучыню, слухай. Так, так, так. Ну, яны, я так разумею, яны самі расчароўваліся паралельна просто ў савецкай мадэлі і ўвогуле ў тым, што адбывалася навокал, і паступова высыходзілі бліжэй да развалу Савецкага Саюза. На мінус. Добра, так і такая у нас будзе уступка. Давай адразу тады пра Baldur's Gate 3 размаўляць, пра тое, як я яго пераклаў у адзін твар. Гэта абсалютна... Я спачатку распавяду вугалю, адкуль такая ідэя, напэўна, узялася. Давай. Карацей, я калісьці ўжо удзельнічаў у перакладзе Скайрыму. Пераклад Скайрыму зроблены амаль у адзін твар руками
человеком под никнеймом Барник. Это просто человек некалькі годами сядзеў, перакладаў Скайрым. Скайрыму, нават кніг, нават усяго будаванага контенту. Там кніг, здаецца, просто... ці 50%, ці 75% перакладзена. Офігеть. Человек годами сядзеў, перакладаў. Я не еду, ці было яго там шмат дапамогі, но збольшага адзін. Вось, мы подключились, я там еще некий человек, но там уже ближе до концу, как отполировать, допомагать, творче потестовать, троху поспрачаться за некоторые слова. Але человек реально, вось, я не ведаю, с якого года, шчыра, але человек годами сидел, перекладал. Это титаничная, монументальная праца, вось, с помпойся скорее на белорусской, супер офигенно. Вось. А, так, и, ну, вядома, просто мне дзякуючы гэтаму проекту уже было разумение, что ну так можно на самом деле. Я про это никогда не думал. Вось. А потом, ну, литерально я сидел неяк у вечера и вырашил, а давайте покопаюсь у файлов. То, что мне давно была думка, я хотел что-нибудь перакласти, поглядеть в уголе, як гэта робіцца пераклады гульняў на беларускую мову. З плюсу перакладу гульняў я вызначил еще, что гэта, ну, это такая абсолютно легальная частка интернета умовно. Тебе не треба распаўсюджваць саму гульню, ты можешь распаўсюджваць там приклад про Nexus мод, и это типу легальный мод, які люди могуть помповать, и он там где-то будет выкладен, не на пиратском сайте умовно. Это мне ще здавалося плюсом. Не будем. Саму реалізацію ми ще порозмовляем далей, тут треба зрозуміти увогуле твої мотиви, чому ты геймер, чому Baldur's Gate 3, блин, не самая простая гульня для перекладу, так скажем. Ну, спочатку мне стало цікаво. Я вирішив глянуть увогуле, а що там з файлами гульні? Ну, типу, як там покопалося, як там покопатися можна? Ось, я пішов поколупатися і гляджу, ну, в принципі, можна. Дякуючи інтернету, є шматлікі мод-ком'юніті, і вони для кожного рухавіку, ну, а май для кожного рухавіку, для кожної гульні, вже там понаписували утиліт, можно там было декомпресснуть, что-то там XML-ку перепить, уже JSON, ну, некий простый формат, каким можно human readable слово, умовно. Вось. Але, ну, не так склалось, чему Baldur's Gate. Просто эта гульня минулого года. Я решил, ну, треба, как бы, замахнуться одразу на великое. Чего мы будем перекладать маленькие нормально, гульни? Нормально. Да. Ну, собрать, первое, что я хотел перекласти, была Celeste. Это лепшая гульня 18-го, здається, года. Неимоверно крутая 2D, неимоверно крутый 2D-платформер. Вось. Але я покуль... Я троху поколупався, а потом троху погуглив и знайшов, что уже зарабили белорусский переклад этой гульни. И я просто его выклав, пошарил там с першим гиковским з Руди. Ну и все, и такие, цудовно. Але, как бы, думка меня не отпускала. Вось. Ну и вышел, поколупався в файлах гульни, переклав менюшку. Поглядел на это таки. Круто. Эта гульня подтримливая укороткая. Тогда я еще не разумел, что это истотная речь, але мы на это вернем. Это был спойлер. Вось. И потом я таки, блин. Ну, я переклал нейтрально вот там 10-20 родков и гляжу на этот файл, а им 230 тысяч родков. И в этот момент я разумею, я почал там первые два родки переклал, там приблизно за сколько часу это мне кшталало, я таки... Ну, коли я навод за 30 секунд, что немагчыма зрабіць, буду перекладывать кожный радок, это там будет 1010 годинов одного, ну, у один твар это рабіць. Я разумею, что это не вариант. Вот. И тут мне пришла у голову думка, якую, на самом деле, я почув десь, ну, я троху уже витала десь у белорусским гульневым ютубе, здається, там Божик про это казав, Руди про это казав, mm-hmm. что а чому нема перекладов механизованных, где наша охладите траханье, это полипластик белорусская. Коли оно з'явится. И я такие, ребята, зараз будет, зараз зробим. Вось, я взял эту XML-ку. Ну и потом перед мной повстала как бы проблема, что, ну, а что ты здесь робишь? Это все еще 230 тысяч родков, я нагадаю. Ну, для дома типу, ты сразу таки уже починаешь полновать, окей. Нам треба там написать код про запишку, туди-сюди, там некий там транслейшн. Я спочатку троху руками поколупався, там просто поуставляв літеральні рядки
з розных моваў у розныя транслятары, там індэксовы, гуглоўскі. Я шчыра кажу пра індэксовы, таму што ну а раптам бы ён быў значна лепшы за там усе астатнія. Патыкаў DeepL. Вось. І такі, падтрымлівае беларускую. Я не падтрымліваю беларускую. Так, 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 так. Вось. І такі, я ведаю, што ChatGPT умее беларускую мову, да? Давайте я пойду закину гроши ChatGPT, потому что я ведаю, что я на зараз подтримую файлы, и попробую просто, а переклади мне. Вот. Я просто открываю ChatGPT. Файлы перекласти? Так, так, так. Чекайте, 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 чекайте. Я думал, ну а раптом, ну типа, ну а чому не? Может там можно... Файл, кольки он займал по размеру, так, прикладно, как бы разуметь. Метров 40, метров 40, не все такое. Ну, нормально. 40 мегабайтов. Да, ну, типа, он не 10-гиговый, умовно. Там мегабайт 40, это просто все текст. Литерально, просто радки. Тупо там XML текст. Так, так, там. Там XML не, конечно, ID-шка радка, версия, здається, у якой дадзены гэты радок, ці там апдейт, і сам радок, усё. Нема ні ніякай там адрасацыі, типу, хто гэта сказаў, каму гэта сказаў, просто вось радкі. Калупайся, весяліся. Вось, і я такі, ок, я самое, зайшоў на чат GPT, на чат openai.com, не памятаю, як там ён, не буду рэкламаваць, закідаў ім свае, спачатку паспрабаваў 3,5, не падтрымлівае запампоўку файлаў. Я такі, ок, я вас зразумеў. Вось, заплаціў усе 24 даляры, ці колькі там, за падпіску. Ага. Закінуў яму файл, кажу, перакладзі. І ён такі, выбачайце, на жаль, я, такая функція не падтрымліваецца, але я магу паказаць вам, як можна гэта перакласці. І ён, крацей, напісаў мне код, сэмпл пераклада, якім ён взяў першыя 3 радка, які ён пераклаў на беларускую сам, типу, моделька пераклала на беларускую першыя 3 радка з 230 тысяч. Ён зрабіў з гэтых 3 радкоў гэта самае слоўнік, ну, дикшнэры пітоновскі, з там мап, тип, мапай англійскіх словаў у беларускі. Тобо гэта літаральна 20 словаў, каб ты разумеў. І гэты слоўнік прагнаў на ўсім тэксце. Тобо ён просто пераклаў 20 словаў ва ўсіх 20-30 тысячах радкоў, і выдаў мне гэта, такі, трывай, я пераклаў. Вот, гэта так можна перакласці. Типу, не, ён не сказав, што я пераклаў. Ужо перакладу ёсць, чаму не? Да, я такі, типу, клас. Тобо, ну да, адсотак там, там не адсотак, там менш за прамілі. Я такі, круто, чувак, дзякую, а што мне з гэта, ну, ты не дапамог. Вось, ну, я такі, трохи з ім пагуляўся, ён піша, а давай ты, ну, типу, закинь гроші якой-нибудь апішки, якая перекладзе, я такі. А, я зрозумеў. І теоретично, забрач, я думаю, можна за неяк захакаць ChatGPT, каб ён пераклаў. Але, напэўна, трэба вось набыць падпіску, якая корпоратыўная, дасылаць пра запішку, запыты там лесні парадку. Я нават калі так рабіць, гэта будзе там 2 месяцы просто чакаць, пакуль перакладзе. І ў мяне ёсць адчуванне, ёсць моцнае адчуванне, што нейкі момант просто... Так, так, так. Ёсць адчуванне, што ён просто нейкі момант прэтліміцу запаліць мяне. Я вырашыў больш грошай OpenAI не даваць. Верніце 24 даляры. Вось. І такі, ну, а што ты можаш зрабіць? На што ты мне патрэбны? Вось. Я такі, пакупаўся там у Гугле у чымсьці яшчэ. Вось. Я такі, ну, напішы мне хаця б код, як гэта засунуць у Cloud Translation API. І ён такі, ок. Ну, кайшто, я нормально пишу на питоне, я сам могу написать. Але я такі, ну, гроші уплочены, уплочены. Самому мне гэтыя скрипты, там некі, мне там ще треба було перекодировать, здається, у КСВшку, ну, крацей, там, такі розні штуки, то і робив. Я такі, ну, я розумію, що мені потрібно. І мені у ламіну вичищать гэту XML-ку, каб там її колупатися. А давай ти мені гэта зробиш. І он робить, вось. І он просто мені пише, типу, абсолютно простий, там, елементарний питонячий скрипт. Але, ну, замість того, каб мені парсити XML-ку і згадувати, як працює гэта там E3 бібліотека, як вона там називається. І воно за мене все написало. Я такий, о, нормально. О, типу, я просто копірував. Да, ну, так, можна сказати, да, умовно так. І я реально просто беру гэты код, уставляю у Jupyter ноутбук, там троху подпер гэта усе костылями, тому що з маленькими словами просто жахливо працює любий автоматичний переклад, ті зі скороченнями, для гэтага дойдзе. Ось, і такі, ну, давайте закінем. Ось. Ну, і, крацей, перший драфт я літерально зробив просто там туди-сюди з допомогою літерального Google Translate, а просто погляди, що отримається.
Вось. Чакай, то есть, то бок ты у Jupyter Notebook закинул гэты скрипт. Jupyter Notebook — это онлайновое асяроддзе для запуску скриптов тых же пайтоновых. Так, так, и так. Просто на кожный радок выклікаў Google Cloud Translate. Так. Але 230 тысяч радков. Там же, напэўна, гэта... Не, я... Чакай. Да гэтага дойдзем, да. Там ёсць 300 баксаў ліміта. Вось. Я не ўсё... Так, я напэўна іх не хопіць. Вось. Я такі, ну, я пра гэта і падумаў. Вось. Я папрасіў ChatGPT сказаць мне, колькі гэта будзе каштаваць. Ён сказаў прыблізна 500 баксаў. Я такі, опа, не ўлазім. Вось. А я такі, окей, ну мы троху паспрабуем. Я проста патэсціў спачатку і пачаў разумець, што так, рэальна, гэта доўга, гэта дорага, доўга-дорага і атрымліваецца неяк так сабе. Вось. Што мы будзем з гэтым рабіць? Ну і далей it's not, як тут кажуть, it's not a legal advice, але я придумав абсолютно дебільну схему, яка, здається, працює. Ось, я вирішив потикати увагалі, ну, знову ж, повертаюся на крок назад, а які у нас ще сервіси є. Ну, літерально, тільки є сервіси, ось, Яндекс Транслейт, Google Транслейт, ось. Ось, потім я такий, ну, блін, Google Транслейт звучить крінжово, але може бути, ну, повинна опішка працювати лепей. Ось, я глянув, здається, опішка працює горш. Я вирішив погуглити, отрималося, що під опішкою, під капотом стоїть некілька моделів. Там є неке, типу, умовно більш алгоритмічне і нейронне. І люди на Reddit пишуть, а ну, людям з Reddit ми довіряємо, ось, що нейронна модель та ж сама, відомо, да? Ось, нейронна модель та ж сама, яку вони використовують у, ну, літерально, Google Translate Google.com. Ось. Угу. Але здається, там нюанс був тим, що ця модель використовується тільки коли ти перекладаєш файли. Я такий, так, стоп. На Translate Google.com є така опція, можна тиснути, перекласти файл. Ось. О. І там можна запампувати файл для перекладу до 10 мегабайтів, здається. Я не перекладаюсь, ну, тим же самим, що ось перекладає по опішці. Ось. Ну, як мінімум, так сказали на Reddit, я на Reddit подманусь не буду. Ось. Я такий, окей, гэта цікава. Розумієш, да? До чого ми цікаво, йдемо? Просто я такі, зараз пішов на Google Translate, гляжу, нема там ніяк... А, ёсць. Ось, я так само знайшов таку ж документи там. Текст, відариси, не прикладаюся, документи. Ось, я на всякий випадок зараз так само відчинив, може бути, я не здогадаюся вже. Ось, я такий, круто. І так само така штука є на Яндексі. Я запампував там просто невеличкий файлик, так само там з текстом Baldur's Gate, там є великі, є невеликі. Туди поглядіть, типу, як спрацює. І на Гуглі, на Яндексі відпрацювало, на Гуглі видало у тим же форматі, тільки перекладено. А на Яндексі мені цей файл відкрилось перекладом. Тому коли ти запампуєш великий файл, я тобі відкрию, ну, весь браузер просто. Розбирайся, як хочеш за цим. Я такий, окей, Яндекс, до побачення, допомогли. Ось, Google, ми з вами ще трохи попрацюємо. Один нюанс. У гэтым, як це називається, у гэтым перекладчику документальным ліміт 10 мегабайт. Я такі, тебе 40. 10 мегабайт, а у мене 40, да. Я такі, ну, ми ведаем, як гэта робіцца. Слухай, ChatGPT, напиши мне перекадаванне XML-кі з текстом вось гэтай у 5 Excel-ских табличек. І він мені написав, там, все подлічив по row number, там, все поділив, правильно округлив, там, і на всякий ще попросив запомнити його у коді, це саме, кількість рядков. Ось. Зробив 5 excel-ських табличок, зайшов на слайд, обрав переклад документу, ну, і ручками просто протикав переклад. Ось. Каштує це, ну, 24 доляри за ChatGPT. Шиковно. То бок ти у виніку отримлюєш 5 Excel-івських документів, які, я так розумію, потім ніяким скриптом знову у XML перекладаєш. Так. Просто пітаннячим скриптом все. Назад у одну XML-ку. Шик. Просто видатне вирішення і вельми просто і прям... Браво! Дякую. Ось. Саме головне, що, звісно, це ще якби я розумів, що таке XML, що мені потрібно на виході, ну, ведаєш. Это все. Нет, але, ну, в принципі, люди, коли у тебя есть инструмент. Ну, так, в принципе, я, да, после этого подумал, что коли у тебя есть инструмент, ну, ChatGPT, умовно,
І у принципі його можна просто попросити гэта зрабіць. Один нюанс, что там его так само тоху за ретлими там стоится нечто. Ну, нечто погано под капотом, потому что он первый раз сам мне все зарабил, а потом почал фейлиться, я просто попросил его дай код, я сам зарабил. Ну, типа, я сам запущу ну, себе. Ну, так, он на буду... больше-меньше тяжких операциях начинает там выдавать ритмы. Так. Але он код пишет, он пишет код натурально, який потом запускаешь в себе в IDE сцену, пошел опрасовать. Так, и вось... Другий вечер, когда первый вечер я там плохо колупался, другий вечер у меня отремливается первый переклад с английской мовы, сделанный, ну, абсолютно 230 тысяч родков, вот, перекодованную XML-ку, запихнутую гульню, я запускаю гульню, все, там, працую. Выглядая, небыто первая версия уже все, конечно, ну, того, что что-то еще робить. Алена, певно, там шмат было у селяких пирожкот на Дарьи. Я такі, ну, спочатку я був шокований, ну, уражений моцно, тому що, ну, отрималося, ну, ось перекладена гульня, да? Але, ну, чим далі я заходжу, я тисну нова гульня, і мені пише, там, узровні гэтої тяжкості, складаності, здається, я його ніку покинув, ось, і перший же узровень називався «Проводир». Проводир? Що? Проводир, да. Я ведаю одного проводира у белорусской политики, але, здається, это не про его. Вось. Я такий, так, штоп, який проводир? Я ещё не зрозумів. Вось. Я, не, окей, ладно, пофигу. Ну, зрони складанности, пофигу, да. Запускаю, обираю там персонажа хутенько, запускаю гульню. Вось, доходжу до першого диалогу, и там опинулося, что до мене все звертаются на «вы», я звертаюся на «вы», усе дзеясловы, карацей, на «вы», плюс яшчэ рады усе мужчынскія ці, ну, множны лік просто. Вось. І ў гэты момант я пачынаю разумець, да, што калі мы перакладаем з англійскай, у англійскай няма родаў і, ну, лікі дзеяслову ёсць, але не заўсёды, родаў дзеяслову няма просто, як класа. Вось. Ну, і часамі троху тяжкавата, але ладна. Просто скалькаваць на беларуску немагчыма. Я такі, окей, ну, гэта ўжо працуе, табу. Мінімальна, вось, углепластик есть. Ось он классно. Але хочется лепше. Хочется лепше. Ну и тут мы идем, давайте шире, мы идем до корпусов, с якими в белорусской мове нашмат больше подобенства и нашмат больше агульных слов. Ось. Baldur's Gate, конечно, официально перекладено на российскую и на украинскую мову. Mm-hmm. Ось. Процедура уже наладжена. Берем локализацию. Не так. Я сначала зашел в файлы, и тут я зрозумел, что у российской и украинской локализации, у обеих, не просто одна XML-ка, а там по XML-це, на, там навод некой комбинаторной комбинации есть, короче, по XML-це на кожный гендер. Там есть типу, дефолтная, там есть female, особенно великий так само файл, родков, которые повинны отрозниваться у женочей версии. И там есть neutral так само файл, но что Baldur's Gate, ты можешь обрать типу, ниякий род, вот, если тебе будет на «вы» звертаться. Вось. І я такі, ок, ну, в принципі, усё яшчэ працуе. Я паспрабаваў тое, шчыра скажу, троху там пакамбінаваў гэта ўсё, ну, вядома, я не вычытаў все 230 тысяч радкоў, я нагадаю, я там просто 10, што выглядала плюс-мінус ок, я забраў, у выніку збольшага карыстаўся расійскай. У тым ліку таму, што ў украінскай ёсць класныя, ну, класныя прыклады локалізацыі, типу, наприклад, яны переклали Shadowheart, имя як Темносирда. И это классный приклад локализации. Але, ну, вядома, это сам огучится, все звертаются до Shadowheart, як по имя. И я вырешил, типу, это просто литеральное решение, что, напевно, все ж як Shadowheart я ведаю. Вось, тому такое я покинул, але, ну, с украинской так само цікаво было. Вось, и все, и выникло, типу, Mm-hmm. То бок, ты замест того, каб пакінуць у наступнай версіі пераклад з ангельскай на беларускую, ты ўзяў расійскамоўныя файлы і пераклаў іх тым жа спосабам на беларускую. Так. Ага. А імёны асабістыя, тыпу Shadowheart, яны ў расійскай былі не перакладзены, таму яны засталіся такія, як ёсць. Імёны асабістыя амаль все не перакладзеныя, дзе перакладзеныя ці нешта такое, я просто... ручками по XML replace all допрацаваў. Вось. Ну, зноў што там translate праз файл, праз XML-кі. Праз Excel-кі. Так. Не, ну, слухайце, мне далі магчымасць гэта рабіць. Ну, ты ж разумееш, я не той, каб хацеў там складанае рашэнне пабудаваць, такое аўтаматызаванае. Я хацеў зразумець, ці можна гэта зрабіць вось
ну, максимально танно, максимально на коленце, как бы это мог зарабить что за угодно. Мне это сам было цікаво. Вось. Ну, и на что платить, коли можно не платить. Ну и все. Я там, скористаючися там російською і українською, з більшою російською, так само з допомогою української локалізації, тому що українська шмат, ну ж, лексики нашмат більш подобної, але, на жаль, розумію, просто... Як ти змішував російську і українську у свою працю? Ні, це вже потім руками. Ні, з більшою російською я просто руками допрацьовували. Ні, з більшою російською. Чому російською, так, важний момент. Чому російською? Тому що корпус просто більше російсько-білоруський, чим українсько-білоруський, я ще раз кажу. Так, це зрозуміло. На жаль, з української горш перекладає. З чого складалася твоя наступна праця, ось гэта ручна? Що ти робив руками і як довго ти гэта робив? Кольки ти на гэта час потратив? Я все ще на гэта періодично витрачаю час, я скажу так. Але я просидів усі виходні, десь там в один... Можна навіть 20, я скажу. Ну, не тільки виходне, але я збільшу. 1-20 сумарно, я думаю, я стратив на те, щоб це вичистити. Що, чим заключається логові чистки? Да, як це вдало? Я відкриваю гэту XML-ку, вже перекладено на білоруську, і спочатку просто поглядів логові, як це виглядає. Виглядає по-білоруську. Судово. Ось. Потім я запускаю гульню і гляджу спочатку на менюшки, гляджу на обілки, гляджу, ну, хоча із більшого я максимально вичищав менюшки, обілки, меню, це саме створення персонажу, усі гэты базові речі. Ось. І просто по їх проходив і глядів, де що не перекладене. І, по-перше, ну, просто банально, гэта там виправляв ці перекладав, виправляв сам, звичайно. І, по-друге, розумів паттерни, де могла зламатися, ну, на яких паттернах умовно могла зламатися гэта гуловська нейронка. Ось. І з більшого паттерни там були, типу, неке ім'я особисте, у яким ёсць там... Ну, типу, умовно там ім'я неке, у яким чомусь усе ще ёсць літера і російська. Я такі... Да, чому я на тут? Ось, я спробую його вбити у перекладчик, там інша, типу, здається, інша модель на трансейдоволком, трошечки. І воно перекладає, ну, типу, там, адаптує на білоруську. Mm-hmm. Окей. Але я бачу, що засталася літера, значить, треба що зробити? Зробити Ctrl-F, по гэтай літери пройстися просто усе до перекласті, і плюс ще записати собі, які там речі можна автозамінити. Ну, типу, я реально з більшого прям ручками проходив по ніких літерах, по ніяких імёнах незрозумілих. Типу, Астаріон, наприклад, Астаріон, переклався як Астаріон, здається, на білоруську. Ось, я вирішив, що це не власне білоруське гучання просто, я на Астаріон замінив. Ось, ну просто Ctrl-F, replace all, that's it. Нічого такого кримінального, літерально відчиняєш у Notepad++ XML-ку і фігач. Ось. Чи можна це було автоматизувати? А, да. Ось, гэта я все зробив ручками троху, покупався. Почав тільки робити, да. Я саме важную деталь пропустив. Ось. І в некий момент я розумію, що нешто шмат чого, то так не то, то гэта не то. Особливо з короткими словами. І я такий, так, окей, ми повертаємося назад. Я повернувся назад, на крок, на який, ну, до перекладу, і просто написав костылёв на то, каб короткие словы мне выдало, не перекладаліся, а мне выдало просто их спіс. Каб я сам прайшоўся і их поперекладав. Чому? Тому что короткие словы — это часто гэта скрачэнне. Типу, int — интеллект, там умовно сил — сила і все такое. І скрачэнні перекладаються, ну, як заўгодна. Умовно, у тебе є скрачэнне зол — золото, і оно перекладалося як попелов. Типу, 30 попелов. Тому що, ну, зол, зола, да, попел, да, вядома. Я такий, блін. Ось. Тому я просто, ну, типу, троху ось алгоритмічно докумекав, де можна ще що там подкастилить, трошечки гэта виправив, закинув знову ж усе остатнє, переклав, додав тое там, реально, пословник, я просто зробив невеличкий словник того, що треба ручками пофіксити. Сейчас монітор почав. І закинув, ну так, да, і все це скомпонував. Ось, тому я кажу, типу, не тільки просто довіра Google, типу, автоматично, ну, типу, алгоритмічно трошечки там тут підпер, там підпер, ніякі паттерни підкрутив, я вже зараз не згадаю, скажу, які, ну, ось, наприклад, всі короткі слова я просто відфільтрував. Ось, і плюс я ще там диктом щось так сам проходив.
І все. Слухай, а сам процес тестування, ён як выглядае? Ты просто змяняеш файл, у тебе адразу падцягваюцца гэтыя змяненні ў гульні? Не, гэта супер геморройна, так. Цяжка. Гэтыя файлы, на жаль, не падцягваюцца ў жывую. Мала, не толькі гэта, амаль ва ўсіх гульнях ўсё яшчэ звычайна кампрэсаваны ў нейкі архіў. То бок мне трэба, што я змяніў XML-ку, потым запускаю утыліту па перакадаванню XML-кі ў файл локалізацыі. Потым запускаю тую ж утыліту ў іншым менюшке па перакадаванню ўсіх файлаў лакалізацыі ў архіў лакалізацыі. І гэты архіў трэба закінуць у папку звольняй. Ну, ці можна... Гэты скрипт па працы лакалізацыі? Інтернет. Апынулася, што для гульняў Ларіанаў, у іх там свой некі рухавік, але для іх гульня ўжо давно выйшла утыліта, якая просто, ну, дэшыфроўвае усё, усе гэта іх фарматы кастомныя. Але я так разумею, ты ў выніку рабіў архіў і падмяняў ўжо існуючую мову новым архівам. Так. Тут у мяне пытанне было, а ў гульнях няма зараз такіх штук, якія па гэтаму, па чэксуме, па хэшу бачыць, што файл другі і просто табе блакуюць уваход і ўсё такое. Файл то другі. І памер другі. Гэта хутчэй праблема мультиплеерных гульняў, таму што там за такое могуць нават забаніць. Ага. Вось, таму з мультиплеерных гульнямі трэба быць асцярожнымі, я шчыра скажу. Вось, і лепш не карыстацца, не змяняць файлы. Але ў сінгле, ну, хутчэй не. Вось, у Baldur's Gate увогуле там, здаецца, чэксума правяраецца па нейкаму прэфіксу з файла, а прэфікс у мяне такі ж. Я там, прэфікс там аднолькава, а потым у глубіні. Потым, пасля апдейту, яно пачало лаяцца, таму што, напэўна, штось змянілася там дзесьці ў прэфіксу, нешта такое. Але так, яно лаяцца, але ты просто тыкаеш зачыніць там нейкае вакно, типу, у вас файлы змянілись, тыкаеш зачыніць, і ўсё, і запускаеш гульню, і яна працуе. Ну, тут, вядома, трэба аддаць просто падзякаваць Ларіанам, якія зрабілі, ну, не забараняюць змяняць файлы гульні, і пры гэтым яно ўсё яшчэ працуе, таму не збагаюцца з гэтым, скажам так. Так. І атрымліваецца ў цябе бягучы пераклад, ён падтрымліваецца версіяй нейкай гульні, то бок ты там можаш гарантаваць, так, што да такой-то версіі яно падтрымліваецца. Але там, калі новая версія выходзіць, можа нешта і зламацца. Ці наўрад ці. Так, зараз недаўна выйшла новая версія, троху зламалася. Вось, мне напісаў адзін з беларускіх стрымераў, типу, што нешта не працуе. Але выніку ён сам пафіксіў, нават я не паспеў разабрацца, тым, што проста паміняў мову яшчэ раз, накаціў яшчэ раз лакалізацыю, ну, закінуў файлы, і ўсё працуе. То бок, канешне, з мінусаў, то, ну, адначасова і плюсаў мінусаў. Ларіаны малайцы, яны абнаўляюць гульню, але за гэтага, канешне, у нейкі момант, можа быць, пачне крэшацца лакалізацыя, ну, калі яны дадуць новых радкоў. Потому что для их нема поэтишников. Коли новые рядки додаются, чему не брать дефолтовые какие-нибудь? Ну, это у них так уже працуе. Ну, вот я не ведаю, как працуе. Гульня крешнулася, вот, после опошнего апдейта. Але я просто перенакатил файлы, и все працуе. Глобально, вот, цікаво будет пролететь. У тебя есть недзе открытый мануал, який можно почитать, как это все самому зарабить, как подпрацовать гэты пераклад, коли ты сам хочешь, ці не? Я выклаў яго на GitHub, але пакуль не публікаваў. Можа быць, я паспею публікаваць яго да таго, як падкаст выйдзе якраз. Вось. Я просто... Пасылочку дадаць. Угу. Вось, я хачу выкласці просто ўсе гэтыя XML-кі. У XML-ах я не хачу выкладаць у КСВ-шку, потому что у КСВ-шки яшчэ менш зручней будзе рэдагаваць. Ну, троху незручна, але я скажу, калі вам дуже хочацца, спампуйце ноутпад плюс-плюс, чыніце нармальна ноутпад плюс-плюс, вам дуже зручна карэктаваць. Адзіны мінус, які будзе пераканвертаваць. Так. Я спасылку просто пакіну ў Рідмі. Вось. А, спасылка ёсць у Рідмі. Да. Вось. Я ўже выклаю, я просто пакуль не паблішу, тому што хачу троху пачыстіць. Слухай, так, калі ты гэта ўсё на GitHub выкладзіш, так гэта ж можна цэлую сумесную дапрацоўку зрабіць. Просто праз pull-request дасылайце там паляпшэнні і ўсё. Так. А яшчэ можна экшн-скрипт настроіць, якія будуць прямо на GitHub збіраць табе архіў, табе просто ў кожнай версіі трэба будзе архіў пампаваць. Выдатна. Да, ўсё можна зрабіць. Вось. Што яшчэ давай? Яшчэ хацеў некую апошнюю рэч дадаць. Ну так, ну вось. Не, здаецца, ўсё. Вось, да, я дачысціў літаральна, выклаў, і ўсе казалі, ну, працую. А, так, вось.
Адзіна, што калі будзе вялікі апдейт, напрыклад, Definitive Edition, хутчэй за ўсё, у гэтым годзе будзе некі Anniversary Edition, ці нешта такое. Трэба будзе сесці, напісаць, можа, папрашу ChatGPT, мне ў ламіну, скрыпт, каб ён сабраў слоўнік па эдзішніках, ну, некую там мапку па эдзішніках гэтых радкоў, і каб можна было проста гэты радкі ўставіць у новыя файлы. Бо што радкі-то ўжо дапрацаваныя шматлікія з гэтых 230 тысяч. Не хочацца пачынаць, ведаеш, спачатку. Таму трэба будзе проста ўзяць... Проста чаго не хапае. Да, ўставіць тое, чаго не хапае, а тое, чаго хапае, ці вывесці нейкі асобны файл, ну, карцей, вядома, гэта, ну, гэта проста вырашаецца алгарытмічна. Насамрэч, гэта гледзячы ад таго, як яны гэтыя абноўкі будуць уносіць, бо можаш так аказацца, што ў іх там у распрацоўшчыкаў ёсць здаравенны лакалізацыйны файл, і яны будуць дабаўляць радкі недзе паміж, напрыклад, недзе паміж файлами, і індексы просто будуць расстаўляцца ў іх на этапе білда. Из гэтага кропкі гледжання табе трэба будзе ўсе індэксы перастаўляць, так, такое не ведаю. Гэта праўда, гэта праўда. Ну, здаецца, там айдзішнікі фіксаваны, я спадзяюся, углядаю так. Таму, і здаецца, вядома, радкі новыя даюцца не ў канцы, а дзесьці ў сярэдзіне. Ну, выглядае так, я па тым, што я бачу, выглядае так. Захоўваюцца. Але індэксы выглядаюць як статычныя. Вось, я не ведаю, на што... Ну, калі так будзе, да, трэба будзе падумаць, як гэта вырашаць. Я пакуль не ведаю. Можа быць, я тады проста мапку збяру з... Ну, да, перакладу, пасля перакладу, okay. Па радку. Гэта будзе троху больше, але так сам працую. Як далі адбываецца распаўсюджванне гэтай лакалізацыі? Ты казаў пра нейкую софціну, Nexus, ці як яна называецца? Nexus Mods — гэта сайт, на які звычайна выкладаюць моды. Гэта такі асноўны мод-портал. Конечно, я б хотел выкласти у Steam Workshop, але Baldur's Gate покуль не подтримливая, не дайте будет Steam Workshop. И они обяцают Steam Workshop... А, окей, окей, окей. Steam Workshop — это пляцовка самого Steam, валовская, для модов. То бок, у некоторых гульни, например, Europa Universalis 4, для них можно усталявать мод просто ты, у самом Steam, у самом клиенте. Ты просто вот отчиняешь, что, ну, библиотеку, ось, обираешь гульню, и там есть кнопка, ну, это майстерный Steam Workshop, она у меня называется, майстерный Steam, там, мастерская Steam на российской бузе. Вось, и ты тиснешь туда, и там просто список модов по разных категориях, и ты можешь эти моды усталевать... Просто подменяя некие файлы с этого моду. Так, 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 ты просто тыкаешь подписаться, и оно само помпуя файлы, подменяя, ты ничего не робишь. Это супер звучно. Это пиратство. Это оказывается нормально. Не. Вот, моды это легально, как минимум для синглплеерных гульнёв. Для мультиплеерных залежит от того, какая гульня, что дозволяет, ну, типа, компания сама. Вот, например, у World of Warcraft, самый ветовый ММО, там аддоны, гэта, і на этом аддоны стаяцца называю. Неважно. Там фіксаваныя тыпу дазволы на тое, чым можна карыстацца. Там умоўна урон можна атрымліваць у гульні. Але нельга тэкстуры падмяняць. Вось. Там гэта ўсё недзе прапісана ў нейкіх там гайдах, правілах, нешта такое. Ну, карацей, Nexus, і чакаем Steam Workshop. Як на Worklab? Воркшоп. Ну, я шчыра скажу, можа быць, Ларіны будуць рабіць некую сваю штуку. Тобок, яны абяцалі ў гэтым годзе дадаць падтрымку модаў афіцыйную. Тобок, зараз моды можна ставіць, гэта ўсё нармальна, але гэта некі сваё месца, ці, ну, некую мажлівасць ставіць моды ў тым ліку і на кансолях. Вось. Я не ведаю, як гэта будзе працаваць, яны нічога не казалі ніякіх падрабязнасцяў. Але вядома, калі зробяць, я буду сядзець проста некалькі вечароў перакалупваць усе файлы, каб яны у гэта можна было заліць. Таму чакайце, ну, тады будзе і на Xbox, і на PlayStation. Так і на PC працуе, так? Так, вядома. Я, дарэчы, прыватнасці гуляю, у мяне ж MacBook, таму я гуляю праз GeForce Now, і для мяне таксама гэта вельмі актуальна, каб яны завезлі падтрымку модаў, бо праз GeForce Now ты не можаш проста падмініць файлы. Гэта праўда. Хмаравы сервіс гульнявы. Так, але я ведаю воблачныя, пафігу. Хмаравы прышпіль звучыць, слухай. Ну, цікава, я таксама крыху здзіўляюся. Да, я задумаўся, да, гэта не зусім тое, да. Да, але звучыць прышпільна. Але ну, я скажу, ведаеш, таму што небаскрёбы, так, хмарачосы таксама так не зразумела. Ну і падаецца, што хмаравы сервіс таксама ок. Угу. Я хацеў сказаць, што на конт Маку, ладна, можа аб гэтым потым, але на Маку таксама ёсць гульні, якія працуюць, якія можна лакалізаваць. Але...
Ну, Baldur's Gate 3, наскільки я ведаю, не збудується. Докладно не, так. Baldur's Gate, докладно. Ну так, я сподіваюся, коротей, що у них буде некий свій клієнт, ці своя можливість давати гэта моди, як можна було реально запустити на любой консолі. Это первый клан. Конечно, тут треба ще... Ну, протягуй. Ну, я хотів, зробити заувагу, зробити маленьку заувагу, що відомо, на жаль, за того, що корпус з англійської на білоруську і ось ці особливості типу діасловів, перекладу діаприметників, шмат чого з діаприметників, коли я намучився, але це особлива справа. З-за гэтага, конечно, гэта, на жаль, двойний переклад, тому тут, якби, конечно, то, що не заховалося у там російським, чи там десь, може, в українським, не заховалося у моїм перекладі. Але, ну, покуль то, що маємо, то, що, ну, головне, каб яно виглядало. Я шир, я ніде амаль не писав. Я ніде амаль не казав і не писав, типу, у перших же радках, коли викладав, що гэта, типу, двойний переклад. Тому що, ну, люди такі одразу, може, носом поворочили. Мені хотілося, щоб люди погуляли, поглядели, як це виглядає. Щоб виглядало абсолютно круто. Другого ж немає. Ну, ось мені є ось різниця, розумієш? Мені кривдно, що я не можу, типу, автоматизувати покуль з англійської, мовно. З англійської треба ручками допрацьовувати. Ну, це складно. Блін, коли ти автоматизуєш з англійської на білоруську напрямки, то тобі можна буде сервіс запускати, білорусько-англійський транслейтер і нормальні гроші заробляти. Це правда. Це правда. Ось, але, ну, що маємо, тут, звісно, мені просто самому, як би, чоловік дуже сумно, але, ну, щиро скажу, який корпус найвеликий. Коли б у нас був великий корпус, не ведаю, умовно, шведська, і не ведуть у шведській мові роди дієслова, умовно, шведсько-білоруський, ну, ніяк так склалося. Відомо б усе було за шведською, тому що корпус великий. Але тут, ну, ось як ёсць. Конечно. Ну, у выніку атрымаўся вельмі добры, якасны, таму толькі табе дзякую за тое, што гэта зрабіў і столькі часу на гэта не змарнаваў, а з задавальненнем і для другіх людзей патраціў. Мне было супер цікава. Мне ёсць яшчэ некалькі пытанняў наконт перакладу. Па-першае, ці цікавіўся ты, наколькі складана зрабіць такі пераклад афіцыйна? І ці можна ўвогуле? Ну, украінскі ж пераклад ёсць, чаму беларускі не дадаць афіцыйна? Я не ведаю, наколькі гэта цяжка пітчыць, але, здаецца, тут асноўная праблема ў тым, што, ну, ў грашах, карацей. Бок, я так разумею, што калі, ну, калі у нас умоўна ёсць некая студыя, умоўна, скажам, да, некі, вось, арганізацыя, якая можа перакласці, у якой ёсць фінансы, каб перакласці, то што, зноў жа, 230 тысяч радкоў, гэта больш за ўсе 7 Гаррі Поттер, здаецца. Тому гэта трэба, ну, больш за аднаго перакладчыка, дакладна, цэлая каманда. Гэта трэба Лёшу пальцам яшчэ ў каманду, і першы гікаўскі, яны за паўгады на лацінку перакладуць. Вось, да, ўсё так. Пры першым гікаўскаму. Вось. Але хацеў бы сказаць, вось, мне здаецца, проста, калі была студыя, потым можна было правільна хадзіць па, ну, з фінансамі не ведаю адкуль. Тому што гэта амаль дакладна нерэнтабельна было першае шмат год. Вось. Ты пра тое, што калі ёсць каманда, якая можа зрабіць якасны пераклад, то гэта цалкам магчыма прапічыць там той же кампаніі, якая разрабляе Baldur's Gate. Выглядае, што так. Я не ведаю, яшчэ ведаеш, за ўсёй гісторыі з вайной і з беларускай суагрэсіяй, я не ведаю, наколькі, ну, трэба, вядома, будзе пісаць вялікія лісты, распавядаць, што беларуская мова, вось у ЮНІСЕФ, ну, расійская знікнення, расійская штыны, ну. Але ж зразумела, грошы не пахнуць, расійцаў просто. Да, грошы не пахнуць, да. Так. Але выглядае так, што як мінімум нейкія сярэдняга памеру, асабліва адзіночная гульня, цалкам мажліва. Зноў жа, я думаю, толькі ручны пераклад. Таму што, калі я прыйду да Ларіну, я тут аўтаматычны пераклад, ну, яны не будуць, ну, типа, іміджава, яны дакладна не будуць дадаваць такі пераклад гульню. Гэта не, потому што, ну, якасць не тая, якая ім патрэбна, так? Так. Я думаю, гэта кантроль якасці. У іх немає беларускамоўнага кантроль якасці, але... Так, але ж не могуць зрабіць беларускамоўны кантроль якасці, не маючы беларусу ў штаце. Так. Вось. Трэба некая будзе адказваць гэтую якасць, яе пакуль нема. У мяне ёсць ужо ідэя, таму што
як я пажартаваў, калі выкладаў, што гэта студыя Трасянкус прадстаўляе. У мяне са студыяй Трасянкус, так мовіць, уся студыя. Ёсць ужо ідэя паспрабаваць пахадзіць па невялікім інды-распрацоўшчыкам і паспрабаць, можам, прапіхнуць спецыяльна беларускую мову. У нас жа ёсць дастаткова вялікія буйныя інды-распрацоўшчыкі. Я зараз не ўгадаю, як называе. Цэлая кампанія. Якія ДСД Палэсі зрабілі? Я не памятаю, у іх на лагатыпе яшчэ блакітныя васількі, наколькі я памятаю. Зараз там скажу, я вось ведаю только Віпі, Япі, як неяк так. Яны я так напишу, там вельмі выдатная кампанія, яна ў Кремнівай даліне вельмі цэніцца, і там SEO беларус, прычым беларус такі актыўны беларус. Ну, карацей, без кім. Ну да, ну, глобальна, то бок, глобальна, мне здаецца, патрэбна, ну, некія фінансы, каб заплаціць камандзе, тут, ну, здесь там з неба, каб яны зваліліся, умоўна, скажам так, на краўдфандзе тех. І потым дамова нейкая з... Я не ведаю, наколькі гэта ўвогуле легальна проста зрабіць, зноў жа. Маю на увазі, ты быў там жа, напэўна, афіцыйны некая дамова патрэбна. Не ведаю. Okay. Вось, дамовіцца з распрацоўшчыкамі. Але, ну, выглядае так, што норм. Вось. Модамі дакладна можна. Во, ну, вядома. А вось прям, каб беларуская мова была ў гульнях, ёсць спіс гульняў, у якіх ёсць беларуская мова. Гэты спіс значна больше за нуль, калі што, ў стыме. Калі маюся, у Рим-Волн, здаецца, беларуская мова патрымліваецца. Зараз баюся падманваць, але патрымліваецца, я маю на увазі афіцыйны пераклад у гульні. Ты можаш абраць беларуская мова. Ёсць некаторая колькасць. Я, калі знайду, я, можа, зашлю табе спіс. Ну, і ў каментарах таксама, у каментарах таксама пішыце, калі ў вас ёсць прапановы, можаце напісаць таксама, што вам больш падабаецца, Васілёк ці Валошка, і тое можна выкарыстоўваць у беларускай мове. Я нагадаю, я ўже адчуваю, як мені кідаюць. Так. Але, ну, я бачу, што можна. Наступнае пытаннішка ў мне яшчэ ёсць, яно не адносіцца да перакладу тэкставага, але, можа, ты таксама задумляўся, а з агучкай як там справы? Ці складана зрабіць агучку? І... Ну, я не кажу зараз, ці складана ее зрабіць з кропкі гледжання запісу, зразумела, тут трэба студыі, трэба всякія там вожыкі і астатнія нашы аудыёмайстры, але з кропкі гледжання тэхнічнай. Ці не цікавіўся? Тэхнічнай? Я... Гэта залежыць ад гульні, то бок апошнім, ну, вядома, я усе вось зараз формулюю, усе гульні, у якіх я калупаўся, калі што, ўжо больш за адной гульні, вось, я там перадышна выкідываю дзесьці там, можа, у Твіттеры, можа, дзесьці яшчэ тызеры. Ага, бачылі анонс Dragon Dogma 2, чакаем. Ну, японцы просто, ну, магу, дуже коротко, кожны радок меню, яны выпусцілі, калі што, рэдактар персонажаў, я вырашыў паколупацца, а ці можна, ну, а пераклад ці можна, вось. Кожны, па-першае, там фарматы свае прапрыетарныя, але ладна. Хлопцы і дзяўчаты і небінарныя персоны з Дыскорду, з фуры і аніме на аватарцы ўжо зрабілі утыліты. Вялікі дзякуй просто людзям, якія цягнуць весь open source, усе мода-робку, реально, мне здаецца, калі у гэтых людзей не аніме на аватарцы, гэта не сапраўдна людзі. Вось. Я шарёзна кажу, я знайшоў утыліты, раскалупаў, але у японцу кожны радок меню вось гэтага рэдактара персонажу быў у розных файлах з некімі яшчэ радкамі. Вось, гэта напэўна збіралі файлавую структуру ў апошні проста вечар, там апошнюю гадзіну да выкладання, рэальна. І файлы называюцца UI7106 Graphics MSG UI138. То есть у іх ёсць і нармальныя назвы, і ёсць вось тыпу UI чё-то там, чё-то там, рэальна. Вось, да, выбачай, вырасы да пытання, да, нармальна, нармальна. Да пытання пра аўдыагучку тэхнічнай. Да, вось, да, і з большага. Так, тое ж самае, здаецца. Я з большага, вядома, калупаўся з тэкстам, але як мінімум у некаторых гульнях я бачыў, што ў прынцыпе там так жа ляжаць асеты з гукам. Вядома, калі гэта рабіць модамі, гэта гучыць гіпер-ямарна, гэта трэба некую утыліту ці пісаць і знайсці, якая будзе выводзіць гэта самае, як называецца, даўжыню гэтых кожнага... Не, даўжыню кожнага аудыё-сэмпа, каб патрапляць у даўжыню, і не ведаю, зноў жа, ці патрэбна, таму што, напрыклад, у
Ведьмары третьим, напевно, вы ведаете, что там они там сами сэмплять, тому туди можно что угодно пихать, и оно там будет поскоряться, замедляться. Это пришпильно, але, ну, полякам дякую, что они это зробили, такую махчемость, например. Але глобально, ну, напевно, треба будет прям ровненько по тем же сэмплах записывать у тысячечасовый интервал. Типа, коли на ангельских это гучит 10 секунд, то и на белорусской, повинно, 10, как огучка просто поспевала за картинкой, за видорисом, який иде. Так. Ну, типа, не обрывалось, но уже это треба тестовать. Это треба тестовать. Слушай, але ж там некольки мов повинно подтримливаться, и у разных мов уже по-разному сэмплирование иде. Ну, кстати, ну там, у разных гуннях по-разному робить. Я так разумею, просто у разных гуннях еще по-разному робить. Вот, тобок, я ж кажу, у, бачишь, у Ведьмары третьем фиксованное, ну, типа, фиксованное должение. И там сами уже перекладчики, те, кто огучивал, там нек химичили, как траплять. Вот, и там их еще потом стискало, и там поширало. Але, ну, от гуни залежать, я ж кажу, я бачу, что файлы, в принципе, лежать. Файлы есть. На кольки это складано, но я не тестовал. Окей. Апошнее пытание про переклад Baldur's Gate глобальное. Навошта ты это робил, расповеди. Навошта ты это робил. Захотелось. Мне просто цікаво. Ведаешь, самый головный отказ на, ну, типа, як это сформулировать правильно, самый головный отказ на пытание, что ты хочешь робить, треба робить то, что тебе цікаво. Мне просто было цікаво спробовать такую нетривиальную штуку такую зробить, и я зробил. Но уже, ну, вот пришла идея. Вядома, коли казать про великую серьезную цель, великую серьезную мету, это белорусы мають право глядеть сериалы, читать книги, гулять у гульни на белорусской мове. Для этого им не треба, не ведаю, там, не выкабениваться, не треба шукать на зручной мове, пробачьте. Не треба вучить іншую. Белорусы ну, повинны иметь возможность гулять и читать и что угодно на белорусской мове. Вот гульни такие ж медуем, как и все остальные. Тому я решил, ну, коли не шмат такого есть, треба зробить. Моя повага. Вельми выдатный отказ. Ну и чакаем Dragon Dogma и все остальное. У сайте не японцы, але будем с удовольствием чекать. Я так само чекаю, я дуже хочу поглядеть на то, як, ну, типу, у релізної версії, як будем глядать, ну, ось, спіс файлов, як будуть виглядати гэты радки, і що з ними можна буде зробити. Потому что, конечно, я там на выходных целый день и целую ночь сидел, как заметил в углу, что отбывается. Але, ну, зрозумел. Окей. Другая частка, и она будет про дата-аналитику, ну, потому что, блин, ты занимаешься дата-аналитикой, про дата-аналитику на канале никто не расповедал, ну, треба поразмовлять. Ну, як это я не поразмовляю с тобой? Тому давай начнем с того, что ты мне написал, что ты працуешь дата-сайентистом, але у скобочках написал, что у Snapchat это на самом деле дата-аналитики. Вот первое же одразу питание, а что такое дата-сайентист и дата-аналитик в твоем разумении, чем это отрознивается, этой профессии? У моем разумении вогуле користаться словом scientist для профессии у индустрии это трохашки кринж, але ну так исторично склалося. Вот. Мне это слово просто концептуально не подобается, але лычка звучит круто. Ты про то, что scientist это науковец, это никак не ну, так, человек, так, который робит так. Программное обеспечение. Знову же, это мое такое стиплое разумение. Вядома, коли открыть, напевно, там оксфордский словник и покупаться в значениях слова, я думаю, там есть, ну... Мы сегодня разговариваем только про твое особистое разумение. Да, это чисто мое особистое отчувание. Мне троху неемко называется Data Scientist. Ну, мне емко, коли это потребно для интервью, тенеде там, ну... Коли это мне нечто дает, гроши эти возможности. Але, вядома, как бы так, у... звучайно, в житті трохи неемко. Ну и завсёды я працював все життё, типу, аналітиком, типу, аналізом дадзяных займався. Data analyst, data analytic, там, аналітик дадзяных. Вось. Мне нават у трудовой беларускай, здаецца, надпись, запись ёсць, аналітик дадзяных. Гэта не дакладна, але здаецца ёсць. Вось. Таму такія справы. А глобально, конечно, в индустрии называют, звычайно, у нашем, как минимум, в нашей части света, звычайно называют data scientist ML-инженеров,
тих, хто всіх машин-лернерів там часто називають data scientist. А ось тим, що я займаюся, звичайно, називається data analyst, аналітик даних. Ось на як я зрозумів, у Штатах, звичайно, ось те, що то, чим я займаюся, це data scientist, а ML, ну, а ML у всякі, звичайно, там ML інженер, чи нічто таке. Ось. До речі, про машин лернінг ми вже, напевно, нічто робили. Поглядіть там з посилочки. Коли не помиляюся, з Вадимом, який мій добре знайомий, йому привіт. Так, так. Чим займається? Разом тусили у Києві. Чим займається? Добре, що ти не сказав, що ви разом тусили у Яндексі, а то я... Ми разом тусили у Києві. Щільна тусовка дата машин лернінг розпрацовщиків. Дата-аналітик, гэта пра што? Гэта пра што? Чым ты займаешся? Ну, я паведаю, чым ты займаешся. Я зразумеў, да. Гэта добрае пытанне, такое цяжка. Не складана адказаць. Крацей, ёсць некалькі проста вялікіх частак працы, усімі з якіх я займаюся. Па-першае, гэта так званы дата-інжынірінг, ён таксама ўходзіць у маю частку, гэта так званая дата пайплайны. Як это правильно перекласти? Промні даденых. О, нехай так. Промні. Промні. Ну, пайплайн это не промні, але я не придумав, я не ведаю. Трубопровод. Трубопровод даденых, цудовно. Да, літерально. Вось. Ну, гэта дата інжынірінг, звичайно, называется, але у нас мы так само гэтым займаемся. То бок, перекласти ці паціснуць дадзеныя так, каб з іх потым можна было рабіць ці выжымкі, ці некі аналіз на іх, ці дашборды. Вось. Нюанс, чаму я вогулі з гэтага пачаў, таму што, ну, гэта грунт-аснова база. Навугал гэта патрэбна. Ну, вось жа, здаецца, вы там логаеце просто з дадатку свайго. Вось гэтым і карыстайцеся. Таму што у Снапчаце, напрыклад, дакладна больш за 300 мільйонаў карыстальнікаў на дзень, можа нават больш за 400, але не памятаю, якая там апошняя справаздача была. Халера. Гэта шмат людзей. Каратенько. Это шмат людей, кожен из яких генерит шмат... У Телеграма 90 миллионов. Недавно Дуру сказал. Так, так, так. Снапчат одна из самых великих платформ, так. И, ну, коли ты просто будешь это сырые таблицы, какие там могут быть терабайтовые, шмат терабайтовые, или не петабайтовые, ну, як пошентить. Это просто текст, разумеется, просто вот описание того, как юзер натиснул некую кнопку. Ты зараз сказал петабайтовые, ты не пожертвовал? На самом деле, бывает, с такими данными працуешь? Не працую з такими дадзенами. Коли треба працювати з такими дадзенами, це значить, що нешта пішло не так. Okay, вот, це розумію. Перше правило, да. Тому але терабайт, ти бачу своїми вашими петабайтові файли. Один не. Це про сукупність. Сукупність okay. Бачу. Глядів на я, типу. І думав, типу, а може мені написати SQL запит для цього? Але я думаю, я не робив. Вот. Але, ну, відомо, там це все оптимізується, це все там заховується як маха менш. Ми там, типу, касти оптимізуємо. Ну і потрібно, відомо, з гэтых великих об'ємів неяк зробити витримку некую, у якої буде тільки те, що потрібно нам. Тобок я там працюю умовно над продуктом, який займається... Шмат чим займається. Ну, умовно, скажімо так, умовно там камери і плюс усякими гэтими масочками. Вось. І, ну, мені потрібно тільки те, що відбувається на камери. Вось, тому що в чаті є камера, у якої там є різні інструменти. Ага, ага. Вось, да. Тому, наприклад, у наших там дата-пайплайнах, ось дата-інженіринг-частка, це тільки те заховується, що потрібно нам ось для аналізу менавіта там камери і гэтых всіх масочок у Снапчаті, умовно. Вони лінзи називаються Снапчаті, БТВ, ось, працює над лінзами. Але так, по сутності, це ось масочки, ті ж самі масочки в Інстаграмі. Ось, які придумали раней в Снапчаті. Навіть не знаю. Не будемо в этом. Ось, гэта перше. Ну, бог, треба... Ти ж білорус, чекай. Ой, ти білорус. Я ведаю. Я не упомнений, що треба дропати, нам дропати маскарад, тому що я ні з ким то не знайомий, я ніяк з ним не стосувався, ведаю, так. Але відомо придумав маскарад. Звісно, придумав маскарад. Ну, як же інакше. Жартую. Да, да. Ні, ну, серйозно.
Ну, колькі я памятаю, першы час, конечно, там маскі ў Снэпчаце першыя з'явіліся, а маскарад просто ў той же час зрабіў свой прадукт і добра прадаўся Фейсбуку, праз тое, што ў Снэпчаце яны з'явіліся. Ці наадварот, я вось не памятаю. У Снэпчаце, калі што, асноўная частка вось гэтага прадукта масак, гэта украінскі стартап Luxury, які Снэпчат набыў, і за гэтага вялікі офіс быў у Украіне ў Снэпчата, які першасна і прыехаў працаваць. Окей. Вось, таму Luxury гэта быў, здаецца, першым. У Снэпчаце былі фільтры. Ну, крацей, ва ўсіх было нешта падобнае, але вось тэхналагічна, як маскарад, гэта вось хоча Luxury. Хто быў першы? Ну, вядома, маскарад, ну, беларусы. Ну, канешне, першы быў. Тут мы не будзем спрачацца. Вось. Крацей, да, ну, вось мы пераклалі дадзена, окей. У нас ёсць нейкія выжымкі-вытрымкі, што мы зараз рабім далі. Ну, а вядома, мы гэта рабілі таго, каб увогуле штосьці сказаць. Што у нас ёсць вось вялікі прадукт, у ім там шмат фічаў. Вось, і яно там неяк штосьці за гэтым адбываецца. Трэба зразумець, што адбываецца. Ну, вядома, трэба пабудаваць дашборды, зрабіць нейкі аналіз. Вось. Другая частка — гэта рабіць дашборды. Што такое дашборд? Гэта проста ты можаш адкрыць веб-старонку, паглядзець на ёй асноўныя графікі, там, растуць ці не растуць таго, як карыстаюцца. Агрэгіраваная статыстыка. Так, так, так. Вось мы агрэгавалі дадзеныя, і потым мы гэта дадзеныя ператвораем у статыстыку. Гэта вось другая частка працы — рабіць дашборды, рабіць, ну, нейкі там графікі. Вось, гэта шмат графікаў, гэта дашборд называецца, сукупнасць графікаў. І, ну, каб мог проста менеджер, зайсці ці менеджерка і паглядзець, што вось у нас расце колькасць юзераў на дзень. Цудоўна. Ці вось наша фіча, у ёй все добра. Ці ў некі дзень у ёй не добра, і трэба разабрацца чаму. Вось, гэта health monitoring, можна сказаць, але не толькі. Гэта таксама і моніторинг таго, ці правільнае рашэнне мы прымаем, калі там неяк змяняем яе. Вось, гэта другая частка. Трэцяя частка, якой я з большага апошнім часам займаўся, гэта АБ-тэставанне і дапамога з аналізам фічаў. Вось. То бок, умоўна, нам трэба запусціць некую новую карусельку з масачкамі, якая там працуе хутчэй і выглядае прыгажэй. Насамрэч, гэта звычайна не так, таму што звычайна тое, што прыгажэй, гэта асобная фіча, тое, што хутчэй, гэта асобная фіча, таму што трэба, ну, максімальна гэта ўсё зрабіць. Але, ну, глабальна гэта так будзе. Вось, і мы робім АБ-тэст. Што такое АБ-тэст? Мы абіраем, мы ў дочках я, абіраем, колькі нам патрэбна для гэтага карыстальнікаў, і запускаем на нейкі кавалак нашай юзербазы, на нейкую колькасць гэтых карыстальнікаў, умоўна, на мільён, там, ну, на адзін адсотак, там, умоўна, звычайна, ці там нейкае такое, запускаем тэст, у якім палове з тых, на кім мы тэстуем, паказваецца арыгінальны інтэрфейс, а другой палове паказваецца змені інтэрфейс. Гэта самы просты прыклад, вядома, гэта часта бывае значна складаней, там тры варыянты ёсць па 25% са контрола. Ну, усе такія штукі. Вось. І потым мы, ну, типу, мы запускаем гэта, і потым трэба паглядзець на тое, што атрымалася, таму што, ну, мы там згенералі нейкую колькасць гэтых івэнтаў, там, ну, надаслалі паведамленняў, нарабілі, карацей, фотачак, нешта там пазахоўвалі, нешта пашэрылі. Трэба ўсё гэта прааналізаваць. Можа быць, прагнаць стат-тэст, але дзякуй таму, што я працую ў вялікай кампаніі. Рукамі стат-тэст, звычайна, не трэба пісаць. Гэта за цябе робіць просто тула, якая просто паказвае табе, як змянілася метрыка, ці яна змянілася статычна... Насамрэч, правильна... Тут карэктна трэба сказаць, што... статыстычная значнасць, гэта не пра тое, што яна змянілася, статыстычная значнасць, а гэта пра тое, што нельга прыняць гіпотэзу, што гэта метрыкі размеркаваныя так жа. Я гэта вымавіць не магу. Не, ну, вядома, я гэта ведаю, да, але сфаўляваць я зараз не буду чыць ўжо. Так, але, ну, адкінем гэта булшыт, ну, красі, праверыць, што ў нас статыстычна значна змянілася гэтая метрыка. Вось. І у вас, вядома, зараз гэта вялікая кампанія, са шматлікімі фічамі, камандамі і штукамі, у вас гэтых метрык змяняецца не адна, звычайна, а тыпу 50. Ну, 50 — гэта кепскі варіант. 20. Вось, істотна. І, ну, трэба на ўсё гэта паглядзець. І гэта, канешне, проста. Паглядзець можа і менеджер. Але, звычайна, у кожнага менеджера стае пытанне, а чаму? І ў гэты момант асноўная праца ў гэтым і заключаецца. Звычайна, адказ на пытанне менеджера ці там распрацоўшчыка, не кажа, а чаму? Што здарылася, што у нас там, ну,
коли все растет, звичайно, они не пытаются, что здарылось. Я скажу щиро, але треба, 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 обов'язково. Задавайтеся питання. Може бути, ви там випадково просто лагуєте на одну відправку повідомлення, дві відправки. Якби. Усі історії випадкові, ніяк не зв'язані з реальністю, звісно. Вось, коли відомо, коли нещо упало, некая метрика, там, умовно, кристальники почали досилати менше повідомлення, по усіх питань, а чому? І треба розколупати логи, перевірити ось гэтые, тое, що ми лагуємо на кожну отправку повідомлення, откуль яны відправляють, откуль яны не відправляють, откуль менш. Ну, чому менш галовний адказ, чому? Чому гэта дуже тяжко? Ну, ось ти займаєшся красиво з гэтым. Ось про адказ чаму і про твою задачу, тим, каб адказваць чаму. Гэта ж падаецца вельмі абширная задача. Ну, тобак, ты можаш адказаць, я разумею, як ты можаш адказаць з тэхнічнай кропкі гледжання. Напрыклад, у нас там мікрасервіс адваліўся, у нас там нешта паламалася, недзе некі бах, і ось па гэтаму. Але ты таксама адказваеш на пытанне, напрыклад, таму, што я не ведаю, таму, што сезон, или тому, что война почалася, ты так само эту информацию подаешь на менеджеров? Ці ты только за технічний стан с аппликацией отказываешь? Ну, типа, накольки тебе треба быть широким аналитиком и добре разуметь все навокол? Максимально. Не, завсёды, ну, типа, коли нечто изменилось, завсёды наши команды приходят с питанием чому. Вот. Тобок, у нас есть приклады анализов, где мы отказывали тому, что у арабскім сусвеце было свята Eid al-Fitr, і з-за гэтага выраслі дуже метрыкі канкрэтных выкарыстання канкрэтных лінзаў. Так. А як патрэбна ведаць, гэта што гэта трэба, типу, так, у арабскіх нешта здарылася, ідзеш гугліш, што ў іх здарылася, і такі па навінах глядзіш, такі зразумела. Так. Так, офигеть. так с такое так само бывает. Это редкий кейс, звычайно, это все ж таки змены у додатку. Звычайно, это тое, что у аппликации, тое, что там ну, умовно, некая фіча адвалілася, ці нешта працуе не так добра, ці просто выглядае, што вось конкретно вось гэты блок, гэта кнопка не падабаецца карыстальніку. Просто менш націснуць. Ці яна стала менш, можа, там і tap area памер, ну, типу, як це назваць? Колькасць пікселяў, на якія можна націснуць, каб націснулася кнопка стала менша. Наприклад, зона клікання. Гэта я не могу здагадацца, да. Зона ціскання, да. Гэтага я не могу здагадацца, але я бачу, што нешта стало не так. Іду до інженера, кажу, ось ваша кнопка, дзе-нешта не так. Ось, яны кажуць, ну, калі яны кажуць, хазы, я іду до QA і кажу, з гэтай кнопкай нешта не так, калі ласка, можаш там за QA-ць гэта. Ось, і QA сядзіць, гэта там калупаецца, гуляецца з гэтым, потым прыносіць інженерам ужо тікеты на тое, каб гэта фіксіць. Ось, але рэйна, ну, глобальна, я ж кажу, ось, і за бэ-тэстамі, не толькі за бэ-тэстамі, увогуле, уся, ось так, я тут шмат чаго распавядала пра тое, пра гэта, але так, глобальна, гэта ось адказваць на пытанне, чаму. Ось, ну, як вядома. Слухай, а мне чамусь заўсёды падавалася, што дата-аналітыкі працуюць ось з вялікай колькасцю дадзеных. Там не з біг-дэйты, хаця, напэўна, з біг-дэйты. А, ну, гэта ўсім зразумела. А ці працуеце вы, напрыклад, там са штучнымі, не са штучнымі, а маецца на ўвазе, з адзіночнымі дадзенымі? Ну, напрыклад, з апытанкамі. Ці робіце вы там апытанкі на фокус-групах, я не ведаю, невялічкіх, там на 20-30 чалавек, ці гэта не ваша справа? Гэта не наша справа, гэта асобная каманда гэтым займаецца. У нас там ёсць юзер, customer research, неяк так. Ну, хаця, ёсць асобныя людзі, якія, звычайна, гэтым займаюцца. Але ў нашай камандзе таксама, зараз гэта ўжо не ў нашай, але ёсць, ну, ёсць, карацей, людзі перыядычна, якія запускаюць апытанкі колькасна неякасная. Ось. Типу, умоўна, мы запускаем маску, якая маска апытанка. Ось, і гэта можна тыкаць, ну, ведаеш, як у гэтых інстаграме, у гэтых як называюць, вікторынах. Можна там, типу, абіраць некі варыянт, тыкаць, ось, ну, тое ж самае. Гэта не дата-аналітыкі. Дата-аналітыкі ўсё ж такі здадзенымі нейкімі. Не. Але вось, калі будуць результаты, дата-аналітык ўжо можа там дапамагчы іх там выкалупаць, напрыклад. То бок нам треба разумець, ну, банальна вось, як это лагуецца, куды яно лагуецца, як это можна выкалупаць. Вось. Ідэальна, каб у нас ўжо быў пайплайн, які гэта выкалупвае і паказвае на прыгожым графіку, ці там прыгожай таблічкай, аптымальна, да. Вось. Ці так гэта выкалупацца. Вось. Але, ну, я ж кажу, вось, звычайна, гэта пытанне чаму? І не толькі, зноў жа, не толькі чаму, типу, чаму нешта здарылася, але і, напрыклад, што мы можам зрабіць. Вось, рэальна, бывае такое, што вось у нас ёсць умоўна, ну вось гэта кавалак аплікацыі. Умоўна вось чат. І што мы можам зрабіць? Вось дзе ў нас
ёсць у гэтым чаце вось наша фіча, што мы можам зрабіць, каб там, куды мы можам яшчэ дадаць маскі, ці тое, дзе яны ёсць, увогуле патрэбна карыстальніку, ці яны увогуле там цікавыя карыстальніку, ці карыстаецца імі хто. Вось, ну там які адсотак карыстальнікаў. І ты сядаеш і пішаш спачатку план, а потым пішаш так званы ресёрч. То бок апісанне таго, ну, які ў нас ёсць мажлівасці для росту, чым што ў нас ўжо ёсць, ці карыстаюцца гэтым карыстальнікі, ці можна гэта выключыць, ці, ці выглядае нешта з усяго гэтага перспектыўна. Чым яшчэ яны карыстаюцца на гэтым экране? Вось, так званы ресёрч, ну, вось ён, вось ён сайэнціст, так мовіць. Добра, глядзі, растлумач мне, растлумач аўдыторыі, чаму шмат хто асацыюе дата-аналітыкаў з штучным інтэлектам? Таму што ўсё тое, што ты зараз распавядаў, яно са штучным інтэлектам, ну, напэўна, не мае сутыкнення ў напрамкі. Ты працуеш з дадзенымі, адказваеш на пытанні пред бізнесам, пред менеджерамі. Чаму са штучным інтэлектам за ўсё часта асацыююць дата-аналіз зараз? Ну, я магу адказаць па свайму досведу, таму што там ёсць слова дата. Вось, калі ты бачыш слова data, асабліва калі ты венчурны капіталіст, мне здаецца, мне ёсць такое адчуванне. Тебе, ну і ўвогуле любы чалавек, у тебе першая думка вось дадзеная, гэта там нешта вось гэта і шышы і нейрасеткі, вось гэта і ўсё. Вот, реально выглядае так. Я гэта мой напэўна асноўны адказ. Угу. А наколькі ты сам ведаеш, ці можа працаваў з зборам дадзеных пад штучныя інтэлектуальныя, ну, пад нейрасеткі, каб далей трэніраваць нейрасеткі? Ці гэта зусім не твой? Зусім не мой, у нас асобныя каманды прям менжынерінгу сядзяць, і там да іх дадзеныя яны там ці генеруюць, ці збіраюць, ці там для іх асэсара дапамагаюць ім гэта ўсё паразмічаць, як це называецца правільна. Але... Ну, так. Але што хацеў сказаць? Ну, я калісьці, конечно, трошкі таксама працаваў за мэлем, але больш не працую за мэлем, і, ў прынцыпе, мне... Ну, амаль не працую, зноў жа, калі-нікалі, вядома, табе трэба запусціць некую кластарызацыю юзераў, напрыклад, каб зразумець, які ў нас там юзер-кластары ёсць. Ну, типу, як яны карыстаюцца. Таму што, ну, гэта базавая задача, але яна дуже важная, таму што, ну, усіх карыстальнікаў можна пабіць на некія вялікія групы. Людзі, якія больш чытаюць умоўна, чытаюць паведамленне, ці больш дасылаюць паведамленне. Гэта не зусім такое, ну, умоўна. Ці больш фоточак робіць, ці больш сторі запостіць. Нешта такое. Але, ну, гэта, да, звычайна. Гэта вельмі цікавы момант, вы з Вадзімам калі размаўлялі, ён там распавядаў пра дата-аналітыкаў з міру штучнага з міру распрацоўкі нейрасетак, і зараз мы разумеем пасля сённяшняга выпуску, што дата-аналітыкі гэта шмат шырэйшая прафесія, якая не толькі ў штучным інтэлекце выкарыстоўваецца, ў нейрасетках. Ты казаў пра статыстыку матэматычную. Адкажы мне, наколькі ты, як дата-аналітык, разбіраешся ў матэматыцы вышэйшай за школьную? Наколькі гэта трэба ўвогуле табе? Я скажу шчыра, разбіраюся недастатна, ну, як-то правильно сформуляць, я лічу, што я недастаткова добра ведаю матэматыку для... Ну, для того, як я гэта безумоўна, да. Тук я, вядома, хачу ведаць матэматыку значна лепей. Вось, я лічу, што я кепска ведаю матэматыку. Глабальна, канешне, калі ты прыходзіш у палі, калі ты прыходзіш да жывых людзей, якія не займаюцца матэматыкай, умоўна там менеджмент, умоўна там знешнія карыстальнікі, ты разумееш, што, канешне, мая якраз справа ім тлумачыць, вось, умоўна, што такое p-value, што за нейкі стат-тэст, чаму яна зелёненькая ці чырвоненькая, чаму тут у нас ўсё беленькае, але гэта ўсё адно істотна, ну, нейкія такія, нават базавыя рэчы. І ўвогуле, што там тут трэба падзяліць, тут трэба дамножыць, туды-сюды, хопа-хопа. Вось, гэта зноў жа збольшага адчуваецца для мяне школьнай матэматыкай, але, ну, калі-нікалі трэба карыстацца нічым больш сур'ёзным. Я зараз вас не могу, ну, прыклад, внимание, ведаю, чтобы глобально вот статэст самому написать. Бывает такое. Ёсць некая база, некая математычная база, якую павінен ведаць кожны, хто хоча прыйсці ў дата-аналіз. Ці ты ўсё можаш атрымаць па ходу сваёй дзейнасці, калі ты пачынаеш быць дата-аналітыкам?
я шчыра скажу, не ведаю, як сказаць. Я б сказаў не. Я б сказаў не патрэбна, але з іншага боку тут праблема ў тым, што ў мне, ну, матэматычная адукацыя 6 гадоў, якая б там не была ў БДУ, вось там магістр матэматыкі. Я магістр матэматыкі, да, нормально. Вось. Таму, ну, блін, мне сказаць, што тут нічога не патрэбна. Пытанне не да цябе, таму што ты наўрад ці адкажаш магістр матэматыкі. Все ж таки это... Ведаю, что ты думаешь, это, конечно, да, хоть он и БДУшный, да, тут есть нюанс таки, да, что я не ведаю, ти, ну, я не могу зразуметь, ти потребно вычить математику, коли я там ее всю житё умовно так ти инакше хоть неяк вычил. Вось. Мне здаётся, треба разбираться у концептах. Вось, я спробую зараз неяк звонку на это поглядеть. Треба разуметь, что такое статистичные тесты, треба разуметь, як банально лечить некие метрики, вось, чаму там трэба канверсію лічыць па унікальных юзерах, вон, ці чаму не трэба, калі гэта так, калі не так, што ці можна тут гэта падзяліць на гэта. Гэта больш такое базавае разуменне, мне здаецца, оно ўсё адно прыходзіць з практыкай, ты ў тэорыі не так ты разумееш, але, ну, я не скажу, што патрэбнае, у індустрыі шмат людзей патрэбна, і рэальна з большага патрэбна вось такія скиллы детективу. Не ведаю, как назвать нават. Але, ну, такі справы. А што на конт праграмавання? Ці трэба табе праграмаваць? Так. Я в уголе таксама троху в індустрі там, што ж стажыўся, троху працаваў нават на пітоне. Вось. Глобальна, з большага гэта сіквел запыты, ведать экселевские функции, я не жартую зараз. Отчуваю себе бухгалтером, Олег это нужно помогая, ведать экселевские функции, я еще раз скажу. Visual Basic в Excel? Не настолько. Я ведаешь просто, не, может быть, оно и зручно, але мне простей просто на питоне нечто отпрацовать, когда что, типа, отпочинить джупайте, отпрацовать на питоне и потом закинуть назад в Excel. Вот. Я недзе навіну недавно бачу, что Excel плануюць падтрымку ці то Python, ці то JavaScript прынесці замест Visual Basic. Цудоўна. Цудоўна, я не буду выходзіць з Excel ніколі. Вось. Кажу, што у нас насамрэч Google шыты, але в прынцыпе то што ж самае Excel, толькі ў профі. Вось. Ну, SQL трэба ведаць. SQL вывучыць нескладана, зноў жа, свайму, ну, зноў жа, SQL залежыць ад таго, дзе дадзеныя захоўваюцца ў канкрэтнай кампаніі. У нас умоўна там BigQuery SQL, таму я магу проста умоўна ведаць SQL. SQL трэба ведаць, я думаю. Гэта не складана, я ў свой час, калі не ведаў. Адрозніваецца, але цалкам гэта адна і тая ж мова. Як параду скажу шчыра, не так складана, як я думаў. Я калісьці, калі прыходзіў на самую першую працу стажёрам, я нават не ведаў SQL першы дзень. Вось, я просто паглядзеў здаецца стэнфардскі курс, я не памятаю дакладна, SQL там типу introduction, літаральна там 10 гадзін умоўна ці нават менш часу змарнаваў, самы галоўна разабрацца ў канцэпце джойнаў і ўсё, і ў прынцыпе ты можаш базава ўсё рабіць. Далей просто ўжо вось, чаму ты вучышся, гэта аптымізаваць запыты і рабіць так, каб не вытрачаць тысячы даляраў кампаніі на перакладванне петабайтаў умоўных. Такія справы. Ну і, вядома, ты не зачакаешся, калі там петабайт закварыш. Ну, питон, зноў жа, джупайтер, ноутбукі нашы, ўсё, як і ў мальчыкаў. Питон — гэта абсалютная база, просто зручна. Чым прикол Python ноутбукаў, Юпітер ноутбукаў? Я просто ніколі за мені працаваў, усе пра іх кажуць. Што гэта? Ну, типа, чаму у IDE-шцы нельга запускаць? Удаешся, я таксама пішу код на питоне, але для іншай, якраз для дайта па пайплайнам. Але джупайтер ноутбукаў, гэта, глядзі, у IDE-шцы ты умоўна пішаш питанячыя файлы, і потым раніш ці ў IDE-шцы, ці звонку там PyScript запускаеш з терміналу, умоўна. Але тебе трэба напісаць поўны скрипт, і потым запусціць яго з терміналу і нешта яго скормліваць. А ў джупайтера ты просто динамічна па клетках можаш запускаць кавалкі. Ну і гэта умоўна просто, ну, не так абабёртка, але умоўна гэта вось над терміналом, можна сказаць. То, замест того, каб кожны раз пісаць Python, там, script.py, ты просто закидываеш у одну папку Jupyter Notebook, там, все свои файлы, і динамічна нешта праглядаеш, чтобы ты запустил кавалачак гэтага свайго концептуальнага скрипта, ты написал одну функцію, запустил, паглядзеў, што выдала,
Вось. І притом яно не просто ты запустил, яно у гэтай же менюшке можа показывать, у гэтым же ноутбуку показывая выдачу. Вот, тобок не только принт, але можна там ще і графіки одразу малювати, наприклад. Ага. Тому гэта зручно, особливо для аналізу дадзеных, для праці з дадзенами, тому що воно може показати тебе кавалок таблички, наприклад, топ першої радки. Ці там одразу графік намалювати з допомогою таблички. Притом гэта динамічно, ти просто там написав код, запустив, гэта відпрацювало. Написав там інше калача коду, запустив, гэта відпрацювало. Я так разумею, оно еще працуя неделя на сервере. Ну, то бок, это... Ну, это залежность. Это сервер мобилизации. Так, это залежность. Ты можешь локально, можешь на ремоуте запустить. У нас есть навод свой сервис для Джобайтера, який крутится просто на ремоуте, який по вебу... Ну, типу, не по SSH досяжно, а просто по вебу с внутренней сетки. Ну, я просто про то, что на сервере запускается, там могутность, тупо, может быть, больше, чем на твоем ноутбуке. Это да, это безумно, это безумно. Мне могутность изучает не доступ на базу данных, например, секьюрный, там у одной сетки она находится. Ну, у нас... На угол у нас, наприклад, на нашому сервері з Джобайтером, там одразу усталявана шмат бібліотеку, тим ліку наша внутрішня бібліотека. Гэта не приватна інформація, а то зараз нам прийдуть за Snapchat. Про сервісну реалізацію, про серверну я б не розповідав. Ну так, напевно, да, напевно, не буду, да, напевно, не буду, можна відрізати. Але кратей, да, да, да. Ось, але кратей, Джобайтер круто, Джобайтер круто. Так, добра. І гэта мы перайшлі да блоку, як стаць насамрэч дата-аналітыкам. Я разумею, што пытанне вельмі такое прасторнае, але цалкам, што б ты параіў тым, хто ў дата-аналітыку хоча зайсці? Па-першае, ну, якімі ведамі трэба валодаць? Ці можна зайсці просто там з вуліцы, адвучыўшыся паўгады на курсах якіх-небудзь? Вось твае парады. Мая першая парада, якую я падстрэліў у сваёй калежанкі, коли вы хотите стать дата-аналитиком, идите в машин лернинг, там больше грошей и больше всяких венчурных капиталистов. Вось. Это элементарная речь. Шире. Sorry, not sorry. Конечно, с большего, особливо в невеликих компаниях, тебе будет заниматься неким булшитом, але, ну, машин лернинг на хайпе. Скажу шире. И там, мне сдается, нам вот, особливо там, на выходе, там не так шмат потребуется. Вось. Але, конечно, там проблема в том, что у вас будет bottleneck в любой момент, это колькость этих самых карток NVIDIA, какие можно набыть в вашей компании. А, так, а про дата-аналитика, ну, не знаю, у меня как было, я просто спочатку выучил Python, вот, ну, там, просто веду Python, я вот там на стажке был питонячий. Потом просто посумевался, прошел там на аналитика, на джуна. Вось, і далі працював по-тихому. Глобально, як стать? Ну, ось, SQL добре ведать, Python добре ведать, мат-статистику, хоча б основи просто. Я не кажу, що потрібні некі складні паттерни. Але коли ви можете написати... Коли ви розумієте, краті, куди просто тест-юнити припихнути, і можете написати Bootstrap, ну, скористатися бібліотекою, хоча б пишати з гетера, да. SciPy, і ось, ось, коли на Python, розумієте, якою бібліотекою для чого скористатися, коли вы разумеете, такая из самых простых задачек, это, например, пропоршн тест, так званый, есть тест от пропорции тогда, я не помню, как он прикладывается. Идея у тем, что вот у вас есть два баннера на сайте, на один баннер побачили миллион разов, кликнули 1000 разов, другой баннер побачили 2 миллиона разов, кликнули 1500 разов. Ці значить гэта, што першы баннер лепш за другі, ці другі лепш за першы. Вось. Можна, канешне, просто падзеліць адно на другое і сказаць, што адзін лепшы, але, ну, ты не ведаеш тое, што ты скажаш, што ён лепшы, гэта можа быць просто выпадкам. Таму што, вядома, мы жывём у выпадковым сусвеце, і ў гэтым выпадковым сусвеце, калі ты падкідваеш 3 разы запар манетку, можа выпасці 3 орла. Але гэта не значыць, што манетка заўсёды падае орлом. Вось, тут тое ж самае, можа быць просто... Да, можа быць, здавалася просто падзяліць, да? Але ты не... Ну так, так. Так, ты дзеліш і кажаш, гэта лепш. Але ці праўда гэта, ці сапраўды, з якой доставерностю, імавернасцю? Імавернасць, так. З якой імавернасцю, скажам так, другі лепш за першы. Ці першы, першы, хучаюся, першы лепш за другі. Вось, і ў гэты момент заключаецца статыстычны просто аналіз. Ты там літаральна
кажеш, ну, мы поставим, мы примем за p-value, то бог взаимоверность, ну, не имоверность помылки, а давай, грубо кажучи, имоверность помылки, там, 500, то бог что, имоверность того, что мы помылились у своих развахах, это будет там 5 на 100, у 11 выпуску. И потом мы запустим proportion test, так званый, и поглядим вот с этим 500-ковым p-value, и поглядим, ти будет, ти саправды, и он скажет, что с этим, что ти саправды имоверность того, что мы помолились, потому что они разные, будет... Ну, хоть и вероятно, что разное будет больше за 500, но это совсем корректно. Але имоверность на докладность, да. Все-таки, докладность, напевно. Ну, так, але просто я хочу спростить, але, ну, типа, это троху не емко, я думаю. Просто, звичайно, у людей, типа, звичайно, это як выглядая. С такой-то имоверностью, это лепш за это. Вось. Mm-hmm. Реально, это не совсем так, это докладность, это значит, что там гипотеза, я там это уже показал 10-го ранее, да. Олег, ну, некратенько, да, супер хубаво кажучи. Просто ты ранее сказал, что тебе подается, что тут такой математики складана не треба, для тебе это школьная математика, але пробачьте, но p-value, вероятности, имоверности, это уже не школьная математика. После школы люди дома или пропорции умеют лишить, скажем так. Ну, вось так, конечно, математичная эдукация это плюс. Але знову же, мне сдается, основные концепты статистики, як p-value, як статистичные тесты, як увогуле, на чем это фунтуется. И что это значит? Некие там помылки первого, другого года, некие такие еще штуки. Это все, мне кажется, не так складано реально на Курсере просто. А где это, як это шукать на Курсере? Это, что это основы математичной статистики, или это теория? И, здається, так, здається, математичной статистики И то потребное будет. Ну, это математичная статистика, основа математической статистики, хоть и это все. Я бы поглядел тупо на Стэнфорде Бонелли на курсере навык. Вот, только Python, SQL и вот база математической статистики. Это то, с чем можно начинать. Цікава тое, што гэта вельмі падобна на путь звычайнага праграміста, толькі замест математычнай статыстыкі табе трэба там разабрацца, як фреймворкі працуюць і якая это там компьютер сайенс программерский. Але вельмі подобно. Не задумляюся над гэтым, цікава. Угу. Не, ну, у принципе, видишь, я ж знову же, я приблизно прикидаю, что можно править умовному джуну, те, кто хочет там увести у сферу умовно. И мне здаецца, на узровне джуна гэта хучэй твой выбор и троху подкрутить так себе и вот свои вот эти базовые скиллы под то, что тебе будут пытаться, те, что от тебя чекают на интервью, что от тебя чекает председатель. Але программование ж тебе не занимает больше часу. Я так разумею, больше часу занимает вот именно праца с дадзенымі и вот это исследование некие. Кричи с программованием на SQL программованием. Не, ну, ведомо. Коли без жартов, ведомо, навод с такими жартами, ведомо, большесть это реально глядеть навод на дадзены, ти, ну, не их перетворить у нечто, что можно разуметь, прочитать человек банально. Вот, потому что у тебя есть там 1000 личбочек, нечто с этим треба зробить. Вот, некую статистику подлечить, нечто, ну, зробить нечто, зроби пригоже, зроби зрозумело. Вот, ти зроби зрозумело, ти зрозуметь, что вот это мне дает. Вот, у меня есть глобальная задача, разуметь, чому. Вот. И я вот с этими дадзенами на их там решижу, сидишь, глядишь на их, можешь просто пойти, походить и подумать, что отбывается. Что можно еще проверить, например, когда нечто пошло не так. Тому так, с большего, напомню, праца вот такая философская. Ну, насамрэч цікава, слухай. Я як праграміст, які там 12 гадоў праграмавання прозаймаўся, я такі ляжу, думаю, ну, блін, цікава. Можа быць, калі б 12 гадоў назад не сказалі, што ёсць такое, я б пайшоў сюды, а не ў праграмаванне. Ну, ведаеш, што амаль не пішу пул-реквесты і амаль не рэв'юю код, і ў мяне код амаль не рэв'ююць. Просто цудоўна. Самы галоўны плюс. Просто мара. Самы галоўны плюс. Ніякіх... Але калі-нікалі, канешна, LGTM пісаць трэба, да, але... LGTM, который, что looks good to me, захочу, да. Звичайный отказ у pull-request'а. Слухай, откажи на опошнее пытание на кон дата-аналитики про гроши. Я не буду пытать про твои заробки, это нас не цікавість,
нас, конечно, гэта цікавіць, але пра гэта казаць. Якія вілкі па тваім асабістым адчуцці ёсць у дата-аналітыкаў зараз, ад чаго яны залежаць? Мы кажам пра еўрапейскі, пра еўрапейскі і брытанскі рынкі, скажам так. Про европейскими дуже складно сказать, я ще расскажу. Тому що я ніколи не працював у Польщі, наприклад. Ближайший, так? Так, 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 так. Я веду американські приблизно, і я веду британські. Але глобально скажу так, звичайно, у аналітиків вілки менше за розпрацовщиків. Вось. Ну, на тим же узровні, он на middle до middle, senior до senior. Вось. А наколькі менш? Мне, мне так казалі. У два разы ці гэта там 10%? Ні-ні-ні, ад сотки, там 10, 20, 30, ну там, it depends. Ага. Вось. Але знову ж, ну, гэта мне так казалі. Тое, што я бачу по британскім рынку, я бачу, што ёсць вот Big Tech, типу там, ну, Манга, там, Meta, Amazon, Netflix, Google, усе гэты кінты. Яны плацяць, амаль усе, здаецца, плацяць так жа, як распрацоўшыкам. То бок, у прынцыпе, ну, немає розніцы пайсці ў распрацоўку, чому аналітыку. Вось. Тое, што я звонку бачу, там, канешне, грошай менш. Вось. І там, там незразумела. Типу, знову ж, ад узроўню залежаць. Мне здаецца, знову ж, пад сваю вілку можна знайсці, па сваю віделіс, можна знайсці нешта. Вось, в прынцыпе, тое, што прапаноўвалі, що мне там з Польщі писалі. Мне здаецца, можна зарабляць там на middle to senior позиції там і, ну, на middle, типу, умовно. І не такі зараз нават гроші великі, ці невеликі, там 3 тисячі можна зарабляць, 5 тисяч баксів можна зарабляць. Вось. Больш, напевно, так само, гэта ўжо скучай сеньорскі. Вось. Это нешта польскае, што я там бачыў дзесь, ты ведаеш, mm-hmm. літаральна такое. Вось, на месяц. Ну, карацей, нармалёвая прафесія, якую можна зарабляць. Нормально, ну. Гроші. Да, мне, я ж кажу, мне казалі, што звычайна менш за распрацоўшчыкаў, які там, ну, там, двузначныя адсоткі, але там не на два разы. Вось. Але, ну, і depends, залежыць. Залежыць, залежыць. Вось. Добра. І апошняе пытанне пра працу, але просто цікава. Як, калі можаш распавесці, як праходзіла суразмовя ў Snapchat? Бо Snapchat — гэта вельмі старая, вялікая кампанія, пра якую, бадай, што кожны ведае. Цікава паслухаць. У Snapchat? Я скажу так. Па-перше, я адразу скажу, што здаецца дуже падобна на весь, знову ж, всю гэту мангу. Вось, то бок, Snapchat приблизно подобне у гэтым у сумовях працесе на там, вон, Google. Вось. А гэта ж велика компания, там у вас тысячи супрацовников. Больше за 4000, больше за 4000. Вось. Може, угу. Ну, нечто такое, тысячи супрацовников, докладно скажу. Вось. Як проходили сумовья? З плюсаў дата-аналітыкаў тое, што мне не было сумоўя па алгарытмах. Але я да яго рыхтаваўся, таму што я звычайна, у мяне было сумоўя па алгарытмах. Я тупо не верыў, што вялікая кампанія не мае, ну, пры Google, што не мае сумоўя па алгарытмах. Вось. У мяне было сумоўя тэарэтычнае. Гэта умоўна, ну, як ты разумееш, там некі метрыкі, не такі статыстычны аналіз, як вось гэта можна зрабіць, а што б ты рабіў у такім выпадку, а як вось такія дадзі. На гэта такое умоўна-тэарэтычнае сумоўне можна назваць. Вось, ну, там, дабы, не просто голая тэорія, ну, голая тэорія і плюс там на адэкватнасць умоўна. Uh-huh. Вось, некую там адэкватнасць думкі. Потым сумоўне практычнае, гэта там, вось табе, і часто насараць шмат якія кампаніі такое робяць для дата-аналітыку, вось табе умоўна КСВшка з дадзенамі, зрабі вось такую статыстыку падлічы, скажы мне, што там лепш, як вось, ну, неяк там крацей, там, можа, тэст прагані, нешта зрабі з імі крацей. У цябе там ёсць Python, у цябе ёсць, ну, Python, звычайна, там, моно, Pandas бібліятэка, вось, рабі, што хочаш. Вось, насалоджайся. Ну, і ты там нешта там робіш, там так перакладаеш, як перакладаеш, некая там грубай, можа быць, у Pandas, неяк там, які статыстыкі лічыш, як фільтруеш дадзеныя. Вось, нешта там сам прыдумляеш, умоўна, што тут некая надта вялікая колькасць, умоўна, інтэракцыя была, напэўна, гэта выкід, і гэты выкід трэба там абрэзаць. Умоўна, вось. Ну, тобок, зноў жа, такое на, вось, чыста практычную аналітыку, звычайна. Вось, ну і сумоўе з менеджерамі, зноў жа, гэта і умоўна, і на просто адэкватнасць, ну, я тоже такія софт-скілы, вось, як заўсёды бывае. Это, типу, там, поразмовлять, як такі, ти, як ти робиш такі-то штуки, як гэте. Ось у нас є така задача, наприклад, як би ти займався.
нешта такое. А по праграмаванню было асобнае суразмоўе? Так, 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 вось другое. Ну, не, вось я скажу, вось толькі толькі тэхнічнае. Практычнае было, ну, тэхнічнае, да, умоўна. Яно як бы было па праграмаванні, бо там, ну, ты пішаш код на пітоне, просто не алгарытмы на пітоне. Пандас, а пандас, да, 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 да. Не алгарытмы на пітоне, а вось умоўна. Зноў жа, гэта было даўно, гэта было неправда, я не ведаю глабальна, як праходзіць паўсюль. Але часта яшчэ даюць, калі што дата-аналіткам, часта дужа даюць, як-то хаць не на задні назову. Вось. Тыпу, вось табе дадзеная, зрабі па ім там аналіз умоўна. З такімі-то, такімі-то пытанні адкажа. Вось, і ты гэтым займаешся. Дужа часта даюць. Значат такога не робіць, звычайна, здаецца. Але, ну, я такое шмат дзе бачу. А было такое, посмотреть. Что тебе пытались про success кейсы, про, как это белорусско сказать, мове? Ну, вот то, что у Амазоне... Так, расповеди про свои поспехи, как вы их, як ты про них прошел, расповеди про свои непоспехи, свои перешкоды некие, вот про такие речи пытались. Бо... Ты видишь, просто мы в Беларуси звыклися, что такого нема. А вот, например, у Амазон, когда ты идешь у AWS, там прям люди... годами выписывают свою историю поспехов, как под кожный из пунктов там гэтага амазоновского своду правил знайсти по истории, потому что тебе будут пытать по кожному, по кожной крыте, будут пытать про твою историю поспеху. Ось, в тебе такое было? Я вчера не памятаю в Destiny. Ну, думаю, я специально не рыхтавался, я что расскажу. Я специально не рыхтавался. Ось, я специально не рыхтавался, так. Глобально, ну, что я пытаюсь? Я человек, який може, ну, у польоті, в принципі, бути історія поспіху. У мене здесь і виписані були, звісно, умови. Ну, глобально, коли я до самого його готувався, глобально, коли я просто шукав. Я просто, ну, думав про гэта, про різні кейси. Типу, там, розповісти, який самий крутий проєкт, самий поганий проєкт, все таке. Але, ну, все в голові, я, звичайно, гэта в голові тримаю. Я думаю, відомо, коли ти там тільки починаєш, ці прям тяжка йде, треба реально просто подрыхтавацца, выпісаць. У мяне яке, ну, не к само ведаеш, я шчыра скажу, вось, просто ідзеі, okay. Выдаю. Падыходзім да канцу, а пры канцы у мяне звычайна некалькі пытанняў такіх агульнага кшталту. Па-першае, канал «Цёмны лёс». Хачу ў цябе сёння запытацца, ці «Цёмны лёс» у беларусаў, чаму? Беларусаў дуже цёмны лёс, я шчыра скажу. Кожны падручнік беларускай гісторыі, ці кожны гістарычны раман, гэта заўсёды цёмны лёс, я б так скажу. Тобо, калі адказваць ад ретраспектыўна, беларусаў, канешне, цёмны лёс. Але заўсёды ён такім будзе? Ну, не ведаю, мне здаецца. Зноў жа, хоць у нас і гістарычны цёмны лёс, але навешваць на сябе гэты темный лёс и скласти лапки и сказать, а может так и треба, а может и не треба. Вот, и я бачу по шматликих белорусов, и не только с 20-х, и до 20-х, ну, навык той же маскарад, что шматликие белорусы не лечат, что белорусы темный лёс, и робят крутые речи. И при этом застаются белорусами, что самое главное. Что самое главное, так, так, так. И обери, калі ласка, улюбённое слово по-белоруску, чаму яно? У меня, конечно, есть, ну, у меня есть легкий отказ, конечно, видишь. Я хотел так такую тишотку опрануть, у меня есть. Да. Для тех, кто нас слушает, там написано «драник». «Драник». Там «драники» на самом деле, «Unknown Pleasures», как «драники», тишотка гастерусская, дякую великий. Вот. Я думаю, у меня, конечно, пешота. Может быть, слово «неемко». Я им часто крестаюсь, потому что мне часто «неемко». Я с синдромом самозванца, яким... А левость писала «пешота», напомню. «Пешота» и «неемка». Да, слухай, «пешота» и «неемка» — это вельми добрая характеристика для белоруса, я так скажу. Ну, ось... Абсолютно. Абсолютно. Шуковна, дякую тебе, Змитер, за выдатный оповед и про дата-анализ, и про то, как ты перекладал Baldur's Gate. Было вельми цікаво, и спадзяюся, что сустренимся. Дякую табе, дякую вялікі, што запрасіў. Гуляйце ў гульні на беларускай мове. О, трэба ж яшчэ гэта самае зрабіць, напэўна, анонсік напрыканцы. Давай. Вось, гульня на беларускай мове будзе больш. Вось, у мяне ўжо гатовы новы пераклад, абсалютна ручны, зроблены цалкам рукамі.
Вось, чисто passion project, нікому не будзе ён патрэбна, апроч мяне, але я задавальненне прайшоў эту гульню на беларускай мове. Вось, у нейкі момант студыя Трасянку выйдзе. Ну і будзем глядзець, што там новае выходзіць, там догмы гэтыя вашы драконы. І тут, напэўна, трэба сказаць, дзе нам пашукаць, дзе нам падпісвацца на абнаўленне студыі Трасянкус. Там распавядзі. Гэта цікавае пытанне. Гэта так, гэта цікавае пытанне. Я пакуль толькі пашчу ў твітары, але вядома, я дасылаю усім беларускім гульнявым блогерам. Таму вялікі дзякуй за падтрымку насамрэч першаму гікаўскаму элітарнаму чаціку. Привіт. Вялікі дзякуй за падтрымку Рудзі і Віталю. Ось, ну і табе вядома, вялікі дзякуй. Таму дзякуй за тое, што падзівіся. Дзякуй. Ну, все, гости дорогие, гости, что я такое кажу, слухачи дорогие, все посылки будут в описании, обовязково подписывайтесь на твиттер Змитера, как сочить за всеми новыми обновками. Твиттер, не люблю, конечно, але дякую. До получения. Ну, теперь приходите в Мастодон, коли вас будет больше на нашем сервере VKL World, то может и Змитер коли-нибудь там так само з'явится. Треба, обовязково. Сябры и сябровки, дякую за то, что прослухали 31-й выпуск подкасту «Темный лёс». Спадзяюся, вам спадабалася. Калі гэта так, то не саромейцеся ціснуць лайку, падабайку, не саромейцеся пакідаць каментары і пісаць вашы думкі наконт таго, што мы сёння абмяркоўвалі са Змітерам. А таксама падпісвайцеся на мой Мастадон. У Мастадоне я пішу шмат па-беларуску. І, дарэчы, у нас велічэзны, вельмі лямпавы Мастадон-сервер пад назвай vkl.world. Гэта як Twitter, толькі чыста па-беларуску, з беларусамі, таму далучайцеся, там можна больш чытаць і пра мяне, і пра навіны «Цёмнага лёсу». Таксама падпісвайцеся на акаунт «Цёмнага лёсу» ў Твітары, там у ліку першых вы можаце даведвацца пра тое, калі выходзяць новыя выпускі, а таксама пра новыя выпускі і пра другі контент на беларускай мове вы можаце даведвацца з телеграм-каналу «Цёмнага лёсу», на яго таксама падпісвайцеся. Ну і шэрці выпуск, і самае галоўнае, як заўсёды, не губляйце сваю беларускасць, шаноўныя. Пачуемся і пабачымся ў наступных выпусках. Пакуль.